и показывая радио «Свобода». Калиновский. Наша камера, усталяванная на пляже кинотеатра «Костричник» у Менску. Это место сбору традиционной акции на День воли. Традиционной оппозиционной акции на День воли. Мы бачим, что на эту хвилину, за 7 хвилин після початку збору вже собралося некалькі сотень чоловік, шмат біло-червоно-білих стягов, українських стягов, шмат лозунгів і транспарантів. Люди вже вигукують «Живе Білорусь», співають пісню «Погоню». Вось, надвор'е добрае, цёпла, хоць крыхучку пахмурна. Вось, шмат знаёмых твараў я тут бачу на пляцоўцы каля кинотеатру «Кастрычнік», палітыкі, моладзевыя актывісты, але вельмі шмат моладзі, я б сказаў. Нягледзячы на тое, што былі некаторых пабояў, гадзіне будзе малая яўка, выглядае, што не толькі тут пенсіянеры, але шмат моладзі, студэнтаў, ну і актывістаў демонстрировать свое ставление до национального белорусского свята, а так само продемонстрировать солидарность с Украиной, бо это одна з темаў заявленной акции. Але пазней хочам поговорить с удзельнікамі, з арганізатарамі гэтай сённяшняга свята, вось у прыватнасці з Алексеем Янукевичем, але перш за ўсё я хацеў паклікаць да мяне вельмі пагоня. Я пакуль што толькі прыйшоў і не ведаю, як тут будзе гэта все далей, але тое, што збіраецца тут шмат людзей, гэта ўжо мяне радуе. Вось сапраўды мы заснавалі наше іркутскае таварыства беларускіх в 1996 годзе і у хуткасці заснавалі маладзёвы клуб «Крывічы». І адной з нашых галоўных было мэтаў гэта вывучэнне гістарычнай спадчыны нашага беларускага народа. І таму такая падзея, як абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, для нас гэта вельмі значная падзея. І мы заўжды ў Іркутску ладзілі вечарыны гістарычныя, прысвечаныя гэтай даце. Вось. І таму я, безумоўна, калі упершыню так атрымалася, што я за доўгі час прыехаў у Беларусь, якраз у гэты час. Ну і таму, безумоўна, я вырашыў, што мне абавязкова трэба прыйсці на гэтае мерапрыемства, на это свято. Віншуем вас со святом. Дякую. Скажите, як там живуть російські білоруси, білоруси у Сибірі, як вони зараз відчувають, ну, в умовах певної, я б сказав, такої національної нетерпимості відносно українців, цієї війни, яка розпочалася? Ці нема, скажімо, агресивного ставлення до інших іншародців? Ведаеце, трохи з'явілася. Вось, сапраўды, гэта, безумоўна, не асноўная маса, але ёсць такія радыкальныя нацыяналістычныя аб'яднання, якія пачынаюць ужо ставіцца да ўсяго такого праяўлення нацыянальнага патрыятызму у беларусаў, альбо тым больш украінцаў, варожа, так даволі варожа. І нават мне ўжо здарэнняў, калі мы размаўляючы паміж сабой на беларускай мове, мы вызывалі такія нейкія негатыўныя рэакцыі ад жыхароў маладзёвых такіх вось горада Іркутску. Але ўсё ж такі в асноўным нас уже все шмат ведаюць, што мы культурная дыяспара, што мы праводзім такія годныя святы. І, в прынцыпе, большасць жыхароў Іркутска ставіцца станоўча да нас. Ну, а як вось беларусы Іркутска ставяцца да украінцаў, ці ёсць праявы салідарнасці тут, на площадь, на этой пляцоўцы? Вы ведаеце, што вось адну з актывістак у Сібіры украінскіх зялёнкай аблілі недавно? Я про гэта не чуў нічога, на жаль, але насамрэч у нас ёсць таксама ў Іркутску і украінскі цэнтр. Правда, яны зараз трошки зацішыліся, амаль што не праводзяць ніякай працы. Вось. Але мы падтрымліваем з імі добрыя стасункі, і калі было свята горада ў 2014 годзе, у пачатку чэрвеня, то са мной раіліся нават украінцы, ці трэба ім ісці з жоўта-блакітным сцягам у дзень горада па вуліцах, прыняць удзел у шэсці. Я ім раю, што трэба прыняць удзел абавязкова, калі што мы падтрымаем. Яны таксама, правда, сабралі мала людзей, але ўсё роўна яны знайшлі ў сябе моц, каб прайсціся ў агульнай калодзе сярод іншых нацыянальна-культурных аб'яднанняў. Ну і ваши пажаданні, ваше віншаванне да іншых беларусаў, да беларусаў, якія жывуць на сваёй бацькаўшчыне, ад беларусаў дыяспары? Ведаеце, для мяне здаецца, мы там у Іркутску жывем, для нас самае галоўнае гэта вывучаць нашу гістарычную спадчыну і вывучаць і размаўляць на народнай беларускай мове, таму што гэта наша адметнасць, гэта самае галоўнае. Таму я, дарэчы, таксама збіраюся тут, замаўляў нават плакат, што беларуская мова адзіная дзяржаўная мова. І вось мне хацелася б сказаць усім беларусам, якія жывуць у Беларусі, вывучаць нашу родную беларускую мову і як мага больш паказваць нашу адметнасць, бо ў нас вельмі вялікая цудоўная гістарычная спадчына, і яе трэба ведаць, яе трэба даводзіць.
Вось мы там у Иркутску гэта робім, нас ведаюць, мы праводзім розныя мерапрыемствы і святы і гэтак далей. Я думаю, што і тут у Беларусі гэта таксама можа быць адным з такіх нацыянальных каштоўнасцей, якіх трэба падтрымліваць і развіваць. Дякую вялікі. Олег Рудакоў быў з намі у жывым эфіры радыё Свабода. А зараз у нас ёсць магчымасць паглядзець на гэты плакат, які хоча і будзе трымаць цягам гэтага шэсця Олег Рудакоў. Вось. Так, сімпатычны плакат, і мы бачым Лёніка Геніка Лойку, які напісаў гэты плакат і які будзе, які ёсць такім вялікім змагаром за беларускую мову, за тое, каб яна была ў школьніцтве, каб яна была развівалася ў школьніцтве. Ён праводзіў гэтыя пікеты з аналагічным плакатам каля школы, дзе вучацца яго дзеці, і быў за гэта затрыманы і быў пакараны судом. На одну хвіліну сёння, ну, са святам, па-першае, і скажыце, што канцэрваць, апрача таго, што трэба берагчы беларускую мову? Самая галоўная беларуская мова, я на гэтым толькі засяроджваюся. Гэта мы падрыхтавалі для сябра з Сібіры. Вось. Самае галоўнае нам, я лічу, гэта свята 25 сакавіка, не дзень незалежнасці, дзень волі. Так, гэта і ёсць. Вот мы кожны дзень не можам насіць сцяг, там вот такія лёзунгі, а беларускую мову можам насіць. Так што гэта вот самы такі шчыры атрыбут беларушчыны, вот беларуская мова. Дякую вам, вялікі Генік, яшчэ мы пабачымся, яшчэ будзем магчымасць падчас трансляцыі. Вось. А зараз я хацеў бы падысці да старшыні Беларускага народнага фронту Алексея Янукевіча. Ён заяўнік сённяшняй акцыі. Ну, скажыце, калі ласка, Алексей, па-першае, са святам вас вітаю. Дзякуй, узаемна. Скажыце, вашыя перамовы з уладамі скончыліся тым, што быў перанесены час на 15 гадзін замест 18. Акцыя крыху зрушылася па часе. Не чакаеце вы, што гэта горш будзе? Натуральна, гэта не вельмі зручна, але мы бачым, што людзі сабраліся. Ужо бачна, што людзі ёсць, і гэта самае галоўнае. То бок акцыя атрымалася. Ужо зараз можна сказаць, што людзі прыйшлі. І гэта самае галоўнае, і дзякуй Богу. Хаця, натуральна, калі б час не быў сунуты, мы перакананыя, тут яшчэ было больш людзей. Ведаеце, вот у Менску все-таки улады дазволілі, то людзі прыйшлі, але па рэгіёнах фактычна нідзе паўсюль забаранілі. Як гэта можна патлумачыць, як вы сабе тлумачыце? Людзі імкнуцца працягваць, улады, выбачаюся, імкнуцца трымаць людзей і грамадства пад кантролем. І ў Менску, у тым ліку і дзеля міжнароднай супольнасці, важна ім паказаць, што вот, ну, бачыце, мы тут дазваляем нешта, і можа быць такі сігнал ускосны Пуціну накіраваць, што вот паглядзіце, ёсць тут у нас нацыяналісты і больш горшыя за Лукашэнку. Але пры гэтым улады абсалютна не збіраюцца выпускаць з-пад кантролю всю сітуацыю ў краіне, і гэта вельмі яснае пасланне. І перанос часу святкавання на менш зручны ў Менску і забарона ў рэгіёнах. Скажыце, якія асноўныя мэты? Вось я бачу тут, апрача беларускіх нацыянальных сцягаў, і украінскія сцягі еўразвязу, плакаты. Это не толькі акцыя да Дня незалежнасці, але яшчэ і акцыя салідарнасці? Безумоўна, безумоўна. Гэта акцыя абароны беларускай незалежнасці і акцыя салідарнасці з Украінай. Таму што у беларускай і украінскай незалежнасці вораг адзін, гэта крамлёўскі імперыялізм. Сёння украінцы плоцяць вельмі вялікую цану за тое, што яны змагаюцца, абараняючы сваю незалежнасць, сваё права самім вызначаць свой лёс. І, натуральна, салідарнасць у гэтым пытанні з народам Украіны сёння прысутнічае. Гэта ёсць адной з асноўных тэмаў акцыі. Няма нікога гасцей з Украіны ці з іншых дзяржаў? Мы былі в контакце з украінцамі, яны сёння ў Кіеве, некаторыя ладзяць акцыю салідарнасці і падтрымкі беларусам, аднак у іх хапае сваіх справаў, і гэта цалкам зразумела, то бок мы ні ў якім разе не крыўдзімся. Яны вырашылі, што яны вось праявяць салідарнасць праз тое, што ў Кіеве сёння адбудзецца акцыя. Ну і так коротка, значыць, ад 16-й выходзім 6. Так, 6 рушыць о 16-й гадзіне па вуліцы Сурганова у бок плошчы дружбы народаў. Ну, што тычыцца мітынгу, мы будзем абмяркоўваць, магчыма, у нейкім скарочаным фармаце пройдзе мітынг сёння, таму што, ну, як вы ведаеце,
у гуртоў, якія пленавалі выступаць, троху памянялася сітуацыя, яны на сённяшні момант не будуць мець магчымасці выступіць, ну і ў адпаведнасці з гэтым мы будзем карэктаваць пляны па мітынгу. Магчыма, будзе вельмі кароткі мітынг. Так фактычна ніякіх нечаканасцей, нейкіх, чаго вы планавалі ад пачатку, нейкага там аздаблення больш святочнага не атрымаецца, все будзе вельмі традыцыйна. Ну, я не лічу, што традыцыйна гэта кепска. Наадварот, з'яўляемся прыхільнікамі традыцыі, у тым ліку якраз 25 сакавіка гэта традыцыя беларускай дзяржаўнасці і традыцыйна мы яе адзначаем. Дзякую вам вялікі, са святам яшчэ раз. Са святам. Ну а мы працягнем нашыя гутаркі, працягнем знаёміцца з людзьмі ці сустракацца з людзьмі, якія, давайте мы паглядзім, якія ёсць транспаранты, сцягі. Заўважана, што людзі у вышыванках многія апрануты, многія трымаюць балёнікі з пагон, маленькія бела-чырвоныя сцяжкі, ну і можам зараз пабачыць вялікую колькасць транспарантаў. Што за бульба без укропа? Гэта, значыцца, такі як бы транспарант украінцаў і беларусаў. Годзем леціў па няверці, гей да сонца, гей да зор. Янка купала Беларусі, Европу, мы еўрапейцы. Ну, як бачым, арганізатары папрасілі удзельнікаў не прыносіць на акцыю не летась кшталту смерць крамлёўскім акупантам. Вот. Такіх і няма, скажем, больш пазітыўныя. Крым Украіне, шчасце у Крым краіне. Яшчэ адзін такі транспарант, які таксама падтрымлівае украінскую тэматыку. На гэтым мітынгу транспарант «Што за бульба без укропа» і у прыгожай вышыванцы і пагутарыць з ім, калі ён не супраць будзе. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, со святом вас. Як вас зовут? Меня зовут Валерий Калиновский, мы Радио Свобода ведем трансляцию. Леонид Кулаков, Европейская Беларусь. Компания Европейская Беларусь. Слуцкая. Слуцкая? Так само. Вы пришли, апрача того, что выказать Скажите, а ваши, вот вы в Слуцком районе? Я с Минска. С Минска, да? А ваши соседи, знакомые, кола людей, як яны? Шмат поддерживает Россию. Меня называют бандерасом, фашистом. Чему? Белорусы, раптом, инша... Работает. Не они пришли на землю России, а Россия пришла на... Ці може погрожать Беларуси подобное, что творится на Донбассе? Думаю, да. Думаю, да, потому что сейчас идет усиленная пропаганда российская супроть Беларуси. Именно им не сподобается наши кашкашули, вышиванки. Идет усиленная борьба за мозги белорусов, как бы они перешли на российский бок. Дякую вам вялікі за святам. Ну, у нас яшчэ ёсць магчымасць паглядзець. Можа, новы з'явіліся якія дадатковыя плакаты. Шэсце пачнецца хвілін. Таму мы працягнем з кім-небудзь яшчэ размаўляць з рознымі цікавымі людзьмі, якія прыйшлі сюды. Ось. Лукомскі, Кашталанов стоят вельмі цікавыя людзі. Ага. Ну вот мне кажуть, што ёсць такія Лукомскі і Кашталанов. Дзе яны, дарэчы? Прадстаўнікі палка спецназу Менскага. Не полк спецназу, уже ОМОН. А полк ОМОНу, да. Ну, ёсць, конечно. Я гэта адразу мусіў бы сказаць, што тут ёсць міліцыя, ёсць сапёры унутраных войск, ёсць мінёры, ёсць хуткая дапамога, так сказаць, улады падрыхтаваліся да таго, каб сустрэць апазіцыю належным чынам. Я тут бачу нават кіраўніка палка ОМОНу, Менскага ОМОНу, які затрымліваў мяне 9 траўня, калі пачынаўся чэмпіянат свету у Беларусі. Вось, так што увагай не абдзеленая гэтая акцыя міліцэйская. Ну, гэта традыцыйна, гэта якраз сумнявацца ў гэтым і не даводзілася. Я зараз хочу попросіць на інтэрв'ю маладога чалавека.
який прийшов на гэтую акцію у червоно-білим шаліку і жовто-блакитним стягом. Як вас зовуть? Егор. Єгор, скажіть, ви студент, школьник? Нет, я работаю Ви працюєте? А ким? Де? плиточником в частной организации. Ну, скажіть, от ви прийшли для чого? І хто вас покликав? Откуль ви довідалися? Доведался с интернета, с групп белорусских, но решил поддержать как нас, так и братьев-украинцев. А де ви взяли стяг український? У меня друг с Харькова. К нему ездил праздновать Новый год, там и купил. Вот в Харкові, що ви бачили? Яка там атмосфера? Вас що-нибудь здивило? Очень классный народ. Очень удивило то, что нет милиции на каких-то праздниках. Нигде никого, все культурно, все красиво. Нема там фашистів? Нет, и бандеровцев тоже. Скажите, ну вы ведаете, что такое 25 соковика, что это за день, что отбылося? Да, Белорусская Народная Республика. И что там она приняла? Вот это не помню точно. Она ввестила свою незалежность. Незалежность, ну, день створения, так сказать. Да. Долго она існувала? Не очень, на жаль. Скажите, с каким годе вы школу закончили? В 10-м, по-моему. Что-нибудь вам говорили у школе про Белорусскую Народную Республику? Маловато. Амаль ничего? Мгм. Ничего не Ничего. сказали. А про что больше говорили? Что вы- Ну, больше писатели, так, более-менее там и то. Ну, так, как сказать, по вершкам. А як вашим осередком молодь цікавиться політикою, тим, що відбувається в Білорусі, Україні, в Росії? 50 на 50, в основном все совсем пофиг всем. И некоторые, к сожалению, за Россию большинство. Большинство. А як ви з ними контактуєте, не сваритеся? Не разговариваем на эту тему. Да. С теми, кто смотрит телевизор много, не о чем говорить, не считаю. Так. Дякую вам велике. Дякую. Со святом. Ось і представники і старейшего покоління, і ось молодейшие кажуть, що, конечно, білоруси у великій ступені знаходяться під впливом російських телеканалів. Ну, щиро кажучи, я стараюся сам позбігати глядіти ці телеканали. Яны напружують. Є інші альтернативні сродки масової інформації. У тим ліку і телевізійне, і в тим ліку Радіо Свобода. Сайт Радіо Свобода, що я закликаю вас глядіти нашу, в першу чергу, наш сайт і наші телетрансляції, які час від часу бувають на сайті Радіо Свобода. На тим боку ми чуємо, люди запяяли пісню. Это, здається, Ляпис Трубецкой. Одна з песен, популярних песен гурту Ляпис Трубецкий. Молодь любить, сапраўды, гэтыя песні. І это ўжо не першы раз, калі на такіх акцыях, апрача пагоні, мы выйдзем шчыльнымі радамі і гучаць песні сучасных гуртоў, тым ліку Ляпіса Трубецкога. Скачуть по країні, топчуть рушники, копытами в глине скачуть по дворам, отчиняют хаты, кто не поховался, буде виноваты, летые быки, мають свою правду, им не треба сонца, земли им багато, им весны не треба, им зимы поболі, каб ты хлопец спал, напершив не Мы можем заўважыць, што песні вельмі арганізаваная група спявае моладзі. Яны раздалі. Сонечка мне падарыў Павел Белавуз, дырэктар арт-сядзібы Менскай. Якія вашыя сакрэты, што яшчэ цікавага? Вашая суполка, это ваши активисты, сябры? А это просто люди подхопили
Адмыслова вось падрыхтавалі такі спеўнік з 5 песень. Тут і грай таго ж Міхалка, і пагоня Богдановича, і наш сцяг Некляева, 5 песень, і прапануем людзям вось разам сёння спяваць, і раздалі ўсім, хто гэтыя спеўнікі. Ну вось першая спроба, здаецца, атрымалася, плюс давалі такую паштовачку, няхай жыве сайту Інтэкспрэс, і ён вось дазволіў нам растыражаваць гэты скан, і мы таксама вось такія зрабілі паштовачкі, усім іх дорым, так бы мовіць, ну, каб пацвердзіць, што это все ж таки звязана з Беларускай Народнай Рэспублікай, з гісторыяй. Таму вось гэта адна з нашых ініцыятыў, плюс мы яшчэ прынеслі стужкі, ўжо ўсе іх разабралі, якія у нас былі, таму вось такія. Ну і файна, што іх людзі падтрымліваюць. Ведаеце, даволі шмат моладзі зараз тут сабралася. Я б сказаў бы, большасць людзей. Не працуе все ж таки студэнцтва, там шкаляры, і ну і файна, і мы там вялікую працу праводзілі ў інтэрнэце, заклікалі, каб людзі, каб моладзь прыходзіла, там, каб рабілі селфі, посцілі ў Інстаграм, дадавалі хэштэг 25 сакавіка. Дарэчы, усіх, хто не прыйшоў, хто сочыць, хто хоча павіншаваць адзін аднога, мы заклікаем гэта актыўна рабіць у сваіх сацыяльных сетках і дадаваць хэштэг 25 сакавіка, ну, каб больш людзей бачылі, што ўсё ж таки сёння ў нас свята. Старэйшыя, скажем так, генерацыя удзельнікаў этой акцыі, скажем, палітыкі, заяўнікі, яны хочуць правесці гэта в традыцыйным ключы, яны лічаць, што гэта не в этом нічога такого ўжо кепскага няма, што традыцыйна адбываецца акцыя, а вы, напрыклад, і вот людзі, якія вакол вас, весялей, каб было цікавей прыходзіць на мерапрыемства, каб людзі, якія прыходзілі, не проста прыходзілі там пастаяць, паматляць сцягам сумна, а каб паспявалі песні, там тую ж стужку пораздавалі, можа быць, нават карагоды павадзілі, народныя песні паспявалі, каб адчувалася сапраўды вось такое, і было пачуццё свята. Так. Так карагоды у нас яшчэ наперадзе. Ну, што это файна. Вось бачыце, скакаць будзеш? Я скакаць не буду, я на працы. Ты ему скажи, что пускай он иногда смотрит. Упадет. Что-то на тебя операторы мають претензии. Это часто было. Ну, мы по тягам. Можно с вами поговорить? Можете вы спуститесь, ці я поднимусь. Добрый день. Добрый. Вы так, можем так сюди тільки станем, как было бачно. Ви так опранутий, як боєць добровольчого батальйону. Я стрейкболист. Ага. Ну, это моя повседневная одежда, по сути, потому что она практична, удобная, и, в общем-то, я, по сути, отказался от гражданского варианта. А это стрейтбол? Стрейкбол. Стрейкбол. Да, это активный отдых. Скажите, а чему вы взяли украинский стяг? Потому что я украинец. Откуль? Сначала из-под Полтавы, потом жил в Крыму, а потом переехал сюда. Скажите, вот, калі ласка, ви бачите тут і інші со стягами, і білорусами сутикаєтеся. Ці білоруси достатково проявляют, скажем, солидарность, один на дом с украинцами, скажем, с вами? Да, мы братские народы, я считаю. Дело в том, что я живу уже здесь 10 лет. Ну, я считаю, что мы больше братские народы, нежели с другими восточными соседями, можно так. Не будем показывать пальцем. Да. А то, что отбывается на вашей родине, як вы это особисто переживаете? Очень плохо, потому что я считаю, что это оккупация, прямая агрессия, и я считаю, что данные действия невозможны в нашем цивилизованном мире. Я считаю так. Когда соседи, на которых рассчитывали в качестве охраны в случае нападения третьей стороны, сами выступают агрессорами и провоцируют, это неправильные действия. Когда было ядерное разоружение Украины, Россия и США выступали гарантами мира в Украине. И тот факт, что сейчас одна из этих сторон сама развязала войну, я считаю крайне негативным фактом. Вот, мое мнение. А вот как вы оцениваете позицию белорусских уладов Александра Лукашенко вот в этом конфликте, скажем? Я считаю, что... Не миротворец?
Нет, не миротворец, он... Это отдельная тема, можно так сказать. Добре, ну і апошнє питання я хотів задати. Ви ведаєте, що в Україні шмат людей носять вот таку форму, як ви, тільки по іншій причині. І ще бронекамізельки носять, і собралася велика. Коли в Білорусі, не дай Бог, нічого такое, ці підніметься, ви лічите, така кількість волонтерів, добровольців, такої громадянської супольності настільки развита чи ні? К сожалению, мне кажется, что не поднимется. Будут люди, которые будут готовы отдать свою жизнь, но многие все же больше себя чувствуют славянами, и некоторые даже говорят открыто то, что я русский, нежели, ну, несмотря на то, что у него паспорт, то, что он должен защищать свою страну, они станут можно так сказать, на сторону своей стороны. Дякую вам велике. Со святом вас. С Днем воли. Ну, а гэта ўжо спявалі гурт «Моладзь» спяваў песні НРМ. Як бачым, спевнікі, якія раздаюць прадстаўнікі артсядзібы, спатрэбіліся, людзі ахвотна далучыліся да спеваў. А дзе бралі лісточак? Раздавалі. Ну, давайте вам. Будете спевать? Тады вярыць. Не. Ну что, пройдем крыху далей и поглядим. Вот люди дают интервью польскому радио, журналистов сапраўды шмат, розных телеканалов. Вот Олесь Лагвинец, вот, со святом вас, Олесь Пашкевич, и вас со святом. И кто это? Богдан? Витаю, Богдан. У тебя украинское имя, а белорусское? Белорусская. Белорусское. Что это за свято, ты ведаешь? Угу. Якое? Воля. День воли. Со святом тебе? Дякую. Дякую. Ну, дякую тебе. Олесь, некалькі слов. А для вас что значит это свято? Пачаткаў нашых. І не толькі дзяржаўных, не толькі нацыянальных, але і творчых, і быццёвых, экзістэнцыйных. Вось я спытаў маленькага хлопчыка, што такое. Ён ведае дзень волі, а старэйшыя праходзілі людзі, дзеці, уже дарослыя людзі, 20-25 гадоў, не все ведаюць. Ну, гэта да лепшага. Будзе моладзь вучыць старэйшых. Горш, калі наадварот. Калі моладзь, калі дзеці не будуць ведаць. Чаму, скажем так, апошнія гады ніхто не хацеў расказваць пра тое, калі стваралася незалежная Рэспубліка Беларусь, скажем, у школах, у універсітэтах, пры тым, што мы існуем як незалежная дзяржава, ёсць прэзідэнт незалежная дзяржава, урад незалежная дзяржава. А вы думаеце, цяпер расказваюць у школах? Я і кажу, што і зараз не расказваюць, і апошніх гадоў 10, напэўна, не расказваюць. Ну, рытарычнае пытанне. Гэта вельмі незразумела, ніхто не зразумела. Но нідзе ў свеце гэтага, за выняткам некалькіх краінаў, гэтага не зразумелі. А як вы патлумачылі вот гэта? Што гэтым хочуць улады паказаць? Ёсць толькі адна запатэнтаваная Рэспубліка Беларусь, у якой ёсць гісторыя, якая пачынаецца з 94 ці 95 года. До таго Беларусь была нешчасная, гарэтная, бядотная. Іншага адказу. Это вельмі нетрывалы падмурак, для дзяржаўнасці. Тым не менш, ён на дзесяцігоддзе яго хапае пакуль. Вы бачыце, тут шмат украінскіх сцягоў. Людзі, нават і самі, некаторых я пытаю, некаторыя самі абзываюцца на эту тэму. Калі, не дай Бог, нешта здарыцца ў нас такое,
як у Донбасі, в Україні, ці будуть ёсць у нас сілы для супраціву і ў дзяржавы, і ў грамадства, і ў людзей, ці будуць нас валанцёры? Ну, я думаю, у нас нема перадумоў для з'яўлення зялёных чалавечкаў. Яны ўжо прыйшлі? Яны былі, яны не выходзілі. Яны не выходзілі, так. Так што у нас будзе спакайней. Іначай? Іначай. А будзе? Будзе. Інакш бы мы не былі. Усе разам. Дякую вам вялікі, са святам. Дякую, браце. Ну, а можна ваше меркаванне спытаць, як вас завуць? Советский Союз, другая дорожка без намордника. Вы Владимир Ильич. Абсолютно. Абсолютно, так? Абсолютно честно. Ну, так ваше меркаванне, вот вы сказали про зеленых человечков. Так они тут уже давно. И по ВВП, это, скажем, пошли защищать русский мир. И все. Ну, не тут одно мгновение. Все, он, Ганцевичи, вот там еще одна база, там, Баранович, Бобруйск, там уже стоят. Ну, нібито Лукашенко там виступає миротворцем. Ой, пробачьте, это не ведаю для кого это. Фальшиво. Абсолютно. Гнида вонючий, вывалил Цыганский. Ну, это мы не будем, давайте такими словами, так сказать, выражем. Это мы выражем з ефіру, так? Так. Але давайте таким целым скажите, чому, скажем, все-таки не так шмат людей тут прийшло? Вот ваше меркаванне. Чому ваши соседи не пришли? Ці прийшли? Ні, я тут шукаю знайомих, дуже старі, я вже старий, так от, давно вже не був, тепер прийшов, Карифана тут одного нема тоже, ну шмат кого нема, скрутили нас. Абсолютно. Гайки так закручены, что ни туди, ни в Красную Армию. Это что, на праці, адміністрація, ці, скажем, ці міліція? Вот. Тут все. Вверх, все. И про ментов уже не кажу, там теперь собакой крутить хвост уже. И они уже ему не порядковываются. Ну, а для вас это свято сьогодні? Конечно. Віншую вас со святом. Дякую великі за ваш емоційний, цікавий оповід. Дякую. Я вам добавлю. Добре, у нас є жадаючі добавить. Коли ласка. На конт того, что не так много людей пришло. Поэтому улады поступили вельми креативно. И яны у 15. Поэтому все люди большість на праці. Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну, добре. Ось, не чекаємо. Олесь Миленкевич, добрый день. Мы рады вас. Просто нос у нос. Лидер руху за свободу Олесь Миленкевич. Можете в той бок поглядеть, там наши глядачи. Гэтае свято з чым для вас, з якімі пачуццямі? Я люблю Беларусь. Хотелось, чтобы это было взаимно. И я думаю, что это свято, вот у сёння это свято, перш за все, повинно давать подставы для оптимизму. Что тыя люди, якія, бачите, незалежны, вольны, что яны ёсць, не глядячи на пессимизмы, нигилизмы, поразы и так далее, мы не маем права сдаваться, тому что тая справа, оборонить краину свою. И тыя, что собрались, они особливо любят, ахвярно любят. Ну, вось тут чалавек перад вами гаварыў, які там інтэрв'ю даваў, сказаў, што беларусаў скруцілі, заціснулі, не даюць пікнуць. Ведаеце, а што ў савецкія часы было лепш? А што ў часы Каліноўскага, калі разграмілі паўстанне, было лепш? Таксама, было вельмі непроста, складана. Я памятаю, калі у Гародні на пачатку 90-х мы рабілі беларусізацыю, такую хвалю, такі ўздым быў вялікі ў школах, в універсітэце. Зусім людзі не верылі, што штосьці магчыма. Праз пэўны час, праз 3 гады ўжо многа было зроблена. Зараз, могу сказаць, зноў разбурылася, зноў нема. Але, ведаеце, такія бываюць хвалі і
беларуса аптымізму, беларуса нігілізму. І я думаю, што вельмі важна захаваць у сябе вот эту волю і веру. І думаю, што шанец у нас ёсць. Я ніколі не здамся, і такіх людзей шмат. Но вы больш аптыміст. Я мусіш быць аптымістам. Ну, калі рукі складзеш, то вот там уже будзе поўная падстава да таго, каб ні во што не верыць і на могілкі ісці, а не трэба. Про гэта мы не будзем. Але вот скажите, тым не менш, суровый час мы живем. Ці маглі б вы, скажем, 1,5 гады подумаць, што мы дажывем вайны на тэрыторыі колішняга братскай Украіны, не толькі колішняга Савецкага Саюзу? Я думаю, што пра гэта ніхто не думаў нават у дурным сне. І ні адзін эксперт, і ні адзін палітык, што такое магчыма, але бачыце, злое адраджаецца легчэй, чым добрае. І вот это вот злое, гэта постімперскі синдром расійскі. Не хочуць адпускаць з імперыі іншыя народы, якія маюць права на свабоду і незалежнае існаванне. І сёння я думаю, што вот тое, што здарылася на Украіне, з аднаго боку трагедыя, мы побач з імі салідарны, а з іншага боку для нас навука вялікая. Што сама свабода не ўпадзе, за яе трэба змагацца, яе трэба адстойваць. І Украіна для нас прыклад таго, як народ можа аб'яднацца, кансалідавацца і адстойваць сваё права на сваё я. А як вы ацэньваеце, скажем, беларускія ўлады, Лукашэнку у гэтым канфлікце і ў патэнцыйнай небяспецы, ці яны адэкватна могуць рэагаваць, яны могуць паспрыяць спыненню вайны ў Донбасе? Я не прихильник шукать, у кого какие мотивации. Часто кажут, а вот он робит это тому, что хочет заховывать уладу. Конечно, хочет это робить, перш за все, для улады. Але меня цікавят конкретные кроки улады, конкретные кроки демократов, простых людей. И, безумовно, Беларусь сегодня отыгрывает позитивную роль в этом конфликте. Москве вельми важно было, как самый близкий союзник был побач, как и Осетию, Абхазию признал, и как признал Крым и так далее. И то, что улады это не робят, треба сказать, добро робится. Я лечу, что это вельми важно. Хопит сила в цене, это залежит от стану экономики. Экономика, на жаль, и это яны зрабили, моцно залежная, абсолютно залежная. Вот сегодня треба заниматься тем, как экономика отходила от диктата России. Бо от экономики залежит политика. Сегодняшнее свято дозволили нам отзначить в Менску, а, скажем, у Городні не, у Берасці не, нават пікет там, ці укладання кветак, і тое забараняюць. Што это перагібы на месцах, ці гэта свядомая палітыка? Улада боится усяго, что массовое, что вулічнае, и яна боится за себе год выборчы. И, реакция натуральная, потому что им здаецца, что усе вот те, что тут собрались, что яны могут разбурить Беларусь, а гэта люди хочуць яе будаваць. І доўгі шлях да таго, каб зразумець, што ёсць апазіцыя, што яна патрэбная. Калісьці в універсітэтах мы вучылі там адзінства і барацьба супрацьлегласці. Было ж такое? Так у нас супрацьлегласць знішчаецца, такой барацьбы не можа быць. А нема барацьбы, што ў філасофіі заўсёды было, нема барацьбы, то нема і развіцця. Развіцця палітычнага, нема эканамічнага. Мне здаецца, што трэба вярнуцца хаця б да той філасофіі, якую вы вучылі. Супрацьлегласці мусяць быць, і яны мусяць адкрыта, публічна спаборнічаць паміж сабой. Тады будзе шанец на новую Беларусь. Дякую вялікі. Дякую. Алесь Меленкевич быў у эфіры Радыё Свобода. Сам Владимир. Привітанне Радыё Свобода. Сам Владимир. Здравствуйте. Привітанне. А чё я? Алло. Что? Борщевский, Добрый день, со святом. Лявон Баршевскі, адзін з тых, хто здабыў незалежнасць для Беларусі ў 91-м годзе, дэпутат сессии незалежности Верховного Совета 12 скликания. Какое это для вас свято вот сегодня? Традиционное, ритуальное, звычайное? Ці есть у этом нечто особливое сёлета? Ёсць асаблівае ў тым, што настрой, як бы сказаць, ён святочны, але кароткатэрміновы, бо ў цэлым настрой не святочны, пагроза незалежнасці можа самая вострая за ўсе гады, бо, як кажуць, скінуты маскі, фактычна мы апынуліся ў сітуацыі ваеннай амаль што, і гэта трывожна. Але з іншага боку, я спадзяюся, што
гэта ідэя 25 сакавіка, яе немагчыма знішчыць, бо яна настолькі станоўчая, настолькі пазітыўная. Калі беларусы нешта нарэшце спадобіліся ў палітыцы зрабіць у 18 годзе, гэта будзе прыкладам для ўсіх. У любы час, нават калі будуць яшчэ горшыя часы. Пасеянае зерня. А пасеянае зерня абавязкова будзе ўзыходзіць. Сёння наш корэспандэнт у Горках быў, сустракаўся са студэнтамі, там ім віншавалі студэнта, ну амаль што ніхто не ведаў пра гэтую дату, што здарылася. Ну, я хочу сказать, что нават у школьных подручниках дата-то есть сама по себе. Это просто апалітычнасць, тое, что свядома робіцца, что ў краіне один палітык, а значит, ніхто не павінен цікавіцца, а цікавіцца ўвогуле рызыкоўна. А моладзь, яна рэагуе, як бы лішняй работы не в тым ліку і мозгами. Это проблема. Это лянота мозгов. Это лянота мозгов. Тым больш, што большасць з гэтых моладзі ходзіць в інтэрнэт, у сацыяльныя сеткі, інфармацыі цяпер не схаваеш. Толькі жаданне трэба мець і атрымаць. А калі няма жадання ўвогуле пра палітыку размышляць, нават пра гісторыю раздумваць, то гэта праблема. Ці ёсць каштоўнасцю, скажем, для большасці беларусаў воля, незалежнасць? Яна ёсць, але кожны яе ўспрымае па-свойму. Адзін лічыць воля, у меня там 6 соток ёсць, я там што хачу, то раблю, разумееце? Это таксама памкненне да волі. Але ён лічыць, што в маштабе краіны я нічого не зраблю, то я хоць на сваіх 6 сотках буду вольны. Вось іншы лічыць, што маю Мерседес, і мне в ім вольна, куды захацеў, туды паехаў. Каштоўнасць такая ёсць, але палітычная, ёсць палітычная каштоўнасць, свабода. Вот з гэтым у нас цяжка. Дзякуй вам вялікі. Са святам. Там нечто объявляли, я звонил, но я не дошел. И там по барах, по ресторациях будем. Вон там еще толстый ковер. Добрый день. Добрый день. У нас ёсць магчымасць пагаварыць з адным з лідараў прадпрымальніцкага руху Алесем Таўстыкам. Ці вы яшчэ не сыходзіце, яшчэ маеце такую магчымасць? Мы можем з вами паразмаўляць одну хвілінку, мае калегі пакуль што дазволяць мне гэта зрабіць. Скажыце, калі ласка, ну тады, калі вы прадпрымальнік, са святам вас? Са святам вас. Скажыце, вы сустракаліся з Лукашэнкам, калі былі прадпрымальнікі? Ведаеце, я не быў запрошаны. Лукашенко, можа быць, выбірае сваю кагорту прадпрымальнікаў. Але я б з вялікім задавальненнем бы пажадаў сабе сустрэцца з ім. Што прадпрымальнікі думаюць пра сённяшняе свята? Пра сённяшняе свята прадпрымальнікі, ну, я магу казаць за сябе, яны ведаюць, што святы, што ў нас ёсць у Беларусі свята, і прадпрымальнікі тут така ёсць, падыходзілі, здароўкаліся, яны прысутнічаюць вось у гэтым святочным так, у святочным сходзе з людзьмі. Яны ёсць і прадпрымальнікі. Дзякуй вам вялікі. Вам вялікі дзякуй. Мы бачым, што пачынаецца рух, калёны 6. Вось, давайте мы з людзьмі таксама пойдзем. Валер, калі можете, то давайте я вам зараз скажу. Я крыху пройду, но я не пойду на банкомат. Оказаться, фотокамера сбива, ну холера. Добра. Пакуль людзі збіраюцца ісці, і мы пойдзем па крышачку, але таксама па магчымасці пастараемся пагаварыць з удзельнікамі сённяшняе свята, з тымі, хто прыйшоў і на месца, і паспяваць песні, і прайсціся па вуліцах Менска з нацыянальнымі сцягамі. Вось, і адзін з тых, каго я хочу зараз прадставіць, мы будзем ісці і пакрыху гаварыць з пісьменнікам Владимиром Орловым, з чалавекам легенда, які напісаў «Незалежнасць гэта». Я думаю, што гэта чалавек варты таго, каб павіншаваць яго і спытаць, а што зараз уяўляе сабой беларуская незалежнасць? Я сардэчна віншую усіх суайчыннікаў тут, на бацькаўшчыне, у самых розных краінах, дзе адзначаецца Дзень волі. Галоўнае, што Беларусь мае незалежнасць, мае гістарычную перспектыву. Я веру, што Беларусь будзе еўрапейскай дэмакратычнай краінай, бо гістарычна, ментальна і культурна мы належым да
еўрапейскай цывілізацыі, адкуль пры канцы 18 стагоддзя нас вырвалі расійскія штыкі. У мяне сёння ёсць дадатковая падстава для святочнага настрою. Уранні я атрымаў у руках свежий зусім асобнік новага выдання маёй кнігі «Імёны свабоды». Віншуем. Дзякуй. Гэта кніга пра тых, хто з часоў Тадэуса Касцюскі і Тадэуса Рэйтана змагаўся за свабоду і незалежнасць нашай зямлі. Хто набліжаў Дзень волі, хто змагаўся за ідэю незалежнасці ў 20-е, 30-е, 50-е і в іншыя гады, калі гэта сама ідэя была пад забаронай, калі яна была крамольнай ідэяй. Гэта кніга пра тых, хто змагаўся за аднаўленне незалежнасці Беларусі у шэрагах дэпутатаў Верховного Совета гістарычнага 12-го склікання. Моя радасць сёння з нагоды выхаду гэтай кнігі змешваецца і са смуткам, таму што сярод 40 новых герояў гэтай кнігі людзі, з якімі мы сустракаліся на Дзень волі, ішлі пад гэтымі сцягамі, выступалі. Гэта Рыгор Барадулін, гэта Геннадзь Бураўкін, Геннадзь Грушевы, Галіна Семдзянова, якая чырвона-белы сцяг унесла ў залу паседжанняў Верховнага Совета. Гэта зусім уяўленні маладыя людзі, якія маглі жыць і жыць з намі, дачакацца новай вольнай Беларусі. Арына Вячорка, Сержук Вятуска, Юрась Бусляков, Віктор Івашкевіч, які ў такія дні заўсёды быў у самым эпіцэнтры падзеяў. Яны, на жаль, ужо сталі героямі маёй кнігі, таму што гэта кніга пра тых, чый жыццёвы шлях завершыўся. Я спадзяюся, што у бліжэйшы час будуць адбывацца прэзентацыі імёнаў свабоды у Менску, у іншых беларускіх гарадах. Я сардэчна запрашаю ўсіх, хто мяне чуе, прыходзіць на гэтыя прэзентацыі, каб аддаць даніну памяці тым, хто аддаваў свае сілы, таленты, урэшце вельмі часта жыццё дзеля таго, каб жыла Беларусь, і яна жыве. Віншую. Дзякуй вялікі, спадар Владзімир, віншую вас са святам і з выхадам кнігі. І нагадаем, што гэта кніга з серыі «Бібліятэка Радыё Свабода». 21 стагоддзя. 21 стагоддзя. Дзякуй вялікі, са святам. Будзеце з намі далей. Так. Дзякуй. Ну, можа быць, мы пройдзем наперад. Добра. Ага. Соси, а чем в России уже на каком ты языке размовляешь? Ладно, шановный журналист, если это первый на каком языке ты будешь ругаться? Я думаю, ты знаешь, на каком. Мы на каком ты языке слышишь? Мы будем по-английски. English, sprechen English, да? Будем по-английски. Или дольше? Все. Это знак солидарности. Чему вы тут не разумеете? Не цікаво. Элементарный один вопрос, на который мне никто не дал ответа. Один. Які? Чому за незалежну Білорусь, а йдуть флаги Євросоюзу? Знак солидарности с кем? нормальными краинами.
Меня никто не направил. Я сам пришел сюда ради удовлетворения своего интереса. Настолько дешево действуешь, настолько тупо, что ты даже русских... А знаете, почему может быть это примитивно? Потому что меня сюда никто не направлял. Так ты понимаешь, ты настолько тупо, я вот не знаю... Мне интересен один вопрос. Такой тупой вопрос, что люди не могут ответить. Тебя по принципе должны уже спецслужбы унести ногами вперед. Но у нас и спецслужб нет, не остается. Дякую вам за отказ. Никто не смог отказать на... Скажите, что это БС значит? А вы в интернете посмотрите. Интернет. Google.com. Белградский синдикат. Придите до дому, А за что поглядим, дякую. Не захотел человек потлумачить, какую силу он представляет. А что он хотел? Я не знаю. Что он Отправили люди в чорним. Його отправили? Сюди. Його накерували провокацію зробити. Люди в чорним зробити провокацію. Не поддалися. Конечно. Добре, зрозуміло. Ну, так, это просто розмова. Я не думаю, що тут уже нечто серйозний інцидент відбився. Ну, люди виходять, які хочуть виказати незгоду, видать, з Днем волі, не ведають, ці з білоруськими стягами. Белград, чешский. Команда, что один лозунг по-русски кажет, иди, кон ты ебе, можем мы без тебе. Это... Ставить, как ваше имя? Что Борис. Чому ви приїхали сюди в Білорусь? Мама моя. Белоруссия Мама живет. білоруська? Белоруссия. І дали вам роботу тут? А я что приехал здоровый, мам. Здорово, плохо, я жил в Белграде. Так ви думаєте, от улаштуйтесь тут на роботу, я побачу, скільки вам будуть давати у годину. Ну, є ще один болгарський представник, але він має біло-червоно-білу стежку, сушечку має для чоловіка. Что да, не болгара, серби. Серб? Сербський. Сербский представник. Так вы за незалежную Беларусь? Что Беларусь должна быть Беларусь, но не что Евросоюз. Мы за незалежную Беларусь. Незалежно, но не Евросоюз. Беларусь это Беларусь. А вас мама Беларусь? Ну, Беларусь есть незалежная. Так и что Беларусь незалежна. А по-белорусски разумеете? Мама научила. Так, что... Разумеете, але не говорите? Разумею, я что белорусский стих, як знаю. Уже ти шмат побачив потилиця у голенах, із спінов согнутих, скульоних, зневолених. То, що крики облітості, просьби проклонних, фінал в очі мертві, глядять спрагльонно. І так ось однойчі мене тихим ранком з обойми патрону поклали у кишень. Я теж усе довго, бо хутко бачив, призначене мені для траплення мішень. А той, хто триває мене, розлований, закутаний тільки в загад забивай, а я не білялька, воз дедів на диво, викидую кулі разов так 5, як що в білоруській один із тих. Один вірш, а чий це? Это мої друзі, як що виступала група білоруська червоним по білим. Як що стара група. Дякую, як ваше ім'я? Борис. Борис, дякую вам. Погутарили з білоруським сербом. Так виглядає білоруський серб Борис. Цікавий вірш прочитав. Але він підтримує незалежну Білорусь, але не хоче, щоб Білорусь долучалася до Європейського Союзу. Мені здається, що не всі з ним згодні, тому що тут на жесті доволі шмат білих стягов і європейських стягов. Люди підтримують якраз долучення Білорусі до Європейського Союзу. Ось. Ми протягуємо шесть, і я б хотів просто колегу свого Ігора Корнея поділитися некими враженнями. Ігор, скільки тут людей зібралося? Ну, в принципе, прикид больше за 1000, натурально. Може, навіть і по 2000. Я думаю, що народу буде боліти, бо ми йдемо зараз по вулиці, по центральному проспекті, і будемо заворочувати на Сурганова, і там не виключено, що і студенти ось Мистецької академії долучаться до цієї акції. Ну, але, щиро кажучи, криху здивило, бо
пасярод дня вот сабралася дастаткова прыстойная колькасць людзей. Былі скептыкі, якія казалі, што ў 3 гадзіны ніхто не зможа, прынамсі, адпрасіцца з працы ці кінуць свае студэнцкія парты, але вось цешыць тое, што сабралася дастаткова вялікая колькасць людзей. Ігор, ты не першы раз на акцыях, просто адзнаць, чым нечым адрозніваецца як журналіст? Ну, ёсць ухіл украінскі, тут ужо як бы і спрачацца бессэнсоўна. Ёсць ухіл праеўрапейскі, і вось хоць былі такія, ну, это не скажу, што правакацыя, но такія крытычныя пасылы такія на адрас таго, што не трэба нам еўразвяз, і трэба акцэнтавацца толькі на беларускіх праблемах, не трэба Украіна. Ну, але рэаліі такія, што ад гэтага, ад міжнароднага кантэксту нікуды не падзенешся, і ў гэтым сэнсе цешыць менавіта такая шырокая геаграфія. Тут, дарэчы, прысутнічаюць сцягі іншых праблемных краін. Азербайджан, дзе зараз таксама праблемы са свабодай слова, з пераследам апанента ўлады. І, ну, то бок, гэта сведчыць на тое, што беларусы неабыякавыя, яны падтрымліваюць і салідарныя з народамі тых краінаў, дзе ёсць такія ж праблемы, як у Беларусі. Дзякуй, Ігор, будзем далей сачыць за шэсцем, будзем ісці разам з людзьмі, гутарыць, тым больш, што надвор'е нам дапамагае, вельмі цёплы дзень у Менску, спрабаваў накрапаць дожджык, вось, але на гэты момант спыніўся. Людзі зараз хочуць пачаць рух па вуліцы Сурганова, вялікая, как і тут на рагу. Вот. Вузкая, тесная вот это ходник, и это заўсёды праблема прайсці па гэтую частку маршрута па Сурганова. Ну, если мы прошли, побачили новая форма. Это у вас новая форма? Новая форме. Менский ОМОН стоит в новой форме. Ведь мы такие аккуратные куртки, нашивки, шапки черные, строи. ОМОН ахоўвае нас от того, как люди вышли на проездную частку. Вось. Таксама шмат милиции, державной автоинспекции, вось, іншыя службы. А вы удельники? Тінь, так? Мені як наперед пробиратися. Давай ми поговоримо з цією жінкою. Давай ему на Расскажешь? Ой. Он любит все рассказывать. Ой, добрий день. Добрий день, як вас зовуть? Вероника. А дітей як? По-розному. Раз, два, три, 4. У меня 5. Зараз 5 так само. І Здесь зараз ты бегаю. Я тільки 4 налічу. Ну, 5 бегаю, так. Великая. Ну, видать, ви всією сім'єю вийшли. Амаль что? Амаль що? Батьки нема? Так, еще одного хлопца. Ще одну. Это не наш. Ну, так ви лічите, що дітям варто тут бувати? Так. Им лепшее святочное уражение. Дітей? Так. Ну, давай. Старейшие кажут, что подросли, с детинства памятаем митинг, червоно-белые стяги и святочный настрой. Подобається їм. Можна я спитаю, як тебе зовуть? Глеб. Глеб, тобі подобається? Так. А що тобі подобається? Тут все, ну, бело-червоно-белое, по-белорусски. И шмат разных речей. Все белорусское, ну, шмат людей. А хто тобі так добре навчив білоруську говорити, мама? Мама, дед, ну, мама, дед. Мама і дід. Мама і дід. Який ти раз? Перший, другий, третій? На акції. А я их не лечил. Много? Ага. Ну, із такого ось з вазочка? Напевно. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Ось. Так, а що це за така патріотична сім'я цікава? Чим ви займаєтеся? Розкажіть, хто ваш... Ну, в принципі, ми всі історики. Історики. Так. А де працюєте? Кримінальне питання. Кримінальне питання, значить, без відказу. Ну, дякую вам велике, вельми приємно було з вами погутарити. Доброго вам свята. Добре, вас так само, зі святом. І всьому білоруському народу. Так, з Днем Незалежності. З Днем Волі. Дякую, дякую велике. Молодец, про наш фермер Владимир Матусович. Добре. Пильнуй. Добрий день. Ну, може не треба. Чого? Треба. Свято сьогодні. Після... Ага. Ви так питаєтеся, а на праці завжди ганяються такі. Я ведаю, можете не казати такой. Жанчина захвалювалася, що на праці будуть неприємності після такої. Я сподіваюся, не будуть. Сподіваюся, що я у них керівництво в школі ці зрозуміють, що не варто покарати за день, за уділ у Дні Незалежності, Дні волі для всіх. А людського докладно не покарають керівництво за уділ сьогоднішній. Так це теперішня соразмовця фермера. Я забыл ваше прозвище, пробачте. Матусевич. Матусевича. А чому я трошки перебив? А чому ви не покараєте? Самі себе не будете карати? Ви на себе працюєте? Сам себе не покараю, но... Чиновники, я ж тоже залежу. Есть кому вас покарать? Ну, не только покарать, могут так меня прижать или что-нибудь. Ну, за удел у шести? Не, я думаю, что такого не будет. Такого не будет. Скажите, это ваш свідомий, конечно... Да, запомните. Это ваш свідомий удел у шести, зрозуміло. Ви приїхали сюди, как нечто продемонстрировать. Что? Ну, я бы не сказал, хоть поудельничать, потому что с каждым годом нас становится меньше. Хотя большість молодых, як Сеня Мазинський зауважив, да, старі відходять, бо з'являється більше молодих, но маловато, трошки маловато, хоч би своим уделом повеличить, да. И отдать повагу этой годовине вообще. Мы же скоро будем отзначать и 100 годов. Уже вельми скоро. Скажите, вот вы в вёсці, як там люди, скажем, цікавляться політикою, подіями в Білорусі? Ну, ведаете, я в такой вёсце живу, что люди, у нас вёска вымерла. Ну, дома стоят, но приезжают горожане. Людей, які жили в этой вёсці, уже немає. Не засталося зовсім. Так нема з ким обміркувати? Ну, если приезжать в выходные, поговоришь, вообще все такое. Нехто убачить, у нас сьогодні по телебаченню, ведаете, белорусское телебачення только зробить такую картинку, что, ну, собралась невеличкая кучка людей вообще. Вот, и мне кто-нибудь попытает, ведают, что я удельничаю, и попытается, я скажу, ну, картинка это одна справа, а бачу больше людей. Вот. Ну, а вот вы сказали, что мало приходять, скажем, в Менську, то а в інших містах усім не приходять, бо не дають дозволу. Ось, це що, нека апатія у громадстві, ці страх, ці що, як ви твердите? Что страха велика тут нема. У нас все-таки улады, ну, живем уже при такой кровавой диктатуре вообще. Это, скорее, люди истомились и некая апатия. Ну, вот Жанчинка перед вами сказала, что ой, не питайте, где я працую. Да? Ну, если она працует... Есть крышечку. Да, это я разумею, да. Если в школе где-нибудь, державной установе где-нибудь будет працевать, там могут попытаться вообще, если она педагогом или наставницей, то это нема питания вообще. В этом сенсе мне легче вообще. Хотя я сказал, что если я тут что-нибудь зараблю такое антизаконное, то и попади мне. Вы ничего не робите. Скажите, вы человек самостойный, вы маете свой бизнес, свою справу. Что вы думаете про будущее? І свої справи, і свої країни, і своїх нащадків. Як ви думаете, буде складываться это будущее? Я думаю, что у нашей Беларуси будущее есть все-таки. Единственное, что я хочу дожить до той поры, когда вот бело-червоный он будет наш офіційним, наш буде державний. Ездит за мяжой, я, до речі, недавно вернувся за мяжи вообще. И я ведаете, я трошки відчуваю некняйомко, потому что я представляю, ну, я не люблю этот
флаг, а вот этот флаг на нашей местах. Ранее там я ходил с значком червоно-белым вот, по этой замяжи. У нас в Беларуси и такую могут не ведать на Заходе где-нибудь. Будучиня есть. Я думаю, что будет будучиня все-таки. Ну, ось сьогодні будуть вибори президентські. Що, вас цікавить ці вибори? Нічого з ними? Чи уділ, чи не уділ? Чи бойкот? Не, я завсёды бываю на этих митингах, потом, когда подводят выники вообще. Я на одни выборы я завсёды ходил, хоть бы какие-нибудь, хоть отдать голосы за другого кандидата. На некоторые выборы я в Оголе не ходил, потому что я тут прописанный и тут удельничаю. Думаю, что тут, тут уже виник, хто стане, хто буде. Уже відомо, Лукашенко буде. А змагатися є сенс? Змагатися, я думаю, що змагатися треба, завжди треба, но виник буде президентом, вже відомо. Я не знаю, этому человеку везе. Что ему там же повезло? Ну, что повезло? Вот Украина. Что ему повезло? Повезло ему. Я думаю, что... Да, мы белорусы, мы все-таки не креслим, что мы толерантные, а некоторые говорят, что мы трусливые. Вот. И все-таки не треба доводить такого, чтобы один на одного, брат на брата, ведаете, надо не шляхом. Я говорю, может, у Лукашенко до головы, что треба коли-нибудь остановиться, соступить другому дорогу. И может, тогда он вошел бы в эту историю Беларуси. А если он будет цепляться до опошня за эту владу, знаете, все мы ходим под Богом, вот, мы не вечные. Он был Туркменбаши, золотые статуи и писал. И пошел туда. І многих диктаторів такі. Хто-то так і доходить, хто-то так. Дякую за ваше міркування. Да. З святом вас. І вас так само з святом. Это ж треба целую эту самую вулицю пройшов. Одну а то уже пленки не могу. разбить, не спинить, не стримать. Стороня литовской погони не разбить, не спинить, не стримать. Безмерную даль вы летите, а за вами, пред вами годы.
Вы за Киев у погоню стяжите, где шляхи и куди, моя ныне Беларусь понеслися, за твоих чайнинов загон. Ожидаю убачення. Курил. Беларусь! Беларусь! Валер, ну где вы? Ну все, стойте там. Згубився наш рядовця репортажу. Йдемо його шукати.
Побегли за ним. Зато за это. Ну, почти половину. Да как кто там такие? Конечно, почему бегать? Закинули, погнали. За это хлопцы такие юные птицы с 15, юные. Нет, это все-таки меня мановые, а вот это побегли. Которые я сказала. Ну, да, это они уже стихнули. И такой походкой. Расскажите, что отбылось, а кто побег? Который у Балаклава, я не ведаю, Жанна. І йшли хлопці, два молодих зовсім хлопчики, і вони були у балаклавах таких ось. І вони йшли за нами, і нормально йшли, забілися, що вони білися. І тут вони вирішили ось там свести вже, нести, да, і за ними побігли. Ні, гэты в горы побегли. Так, вони побігли. Чую трансляцію з Шестя і святкування Дня волі у Менску. Праходзяць людзі праз вуліцу Сурганова, і я гляджу, што вельмі на вялікую адлегласць расцягнулася калёна. Хіба на, бачыце, у тым баку толькі за Рыгай уже знаходзіцца, то есть каля кіляметра як мінімум, і бачым, што даволі шмат людзей, ну, тысячы, паўтары, можа быць, дзве, сапраўды удзельнічаюць, вельмі спакойны, такая атмасфера, добры настрой, людзі святкуюць, ім на знак вітання гудзяць машыны, якія праязджаюць побач, вельмі шмат бела-чырвона-белых, украінскіх сцягаў, розных транспарантаў. І в цэлым святкаванне праходзіць спакойна. Давайте пройдзем далей з людзьмі, пабачым, што будзе адбывацца ўжо на самой плошчы Бангалор, куды накіроўваюцца людзі. Так. Ну і можна сказаць, што, канешне, ёсць інфармацыя аб тым, што калі нехта апрануты ў маскі, хаця ну, казалі, што недзе наперад ёсць, што такіх ёсць пагрозы атрыманыя, вось, і што міліцыянты ў цывільным цітушкі пагналіся за некаторымі удзельнікамі дэманстрацыі, але на гэты момант ніякіх сур'ёзных, скажам, правакацый ці патрэбы нейкіх арыштаў затрымання фактычна не было. Таму гэта дзеянні хіба неадэкватныя. Добре, так, трымай это. Не пустить по свету, да? Ну, а мы тым часам постараемся працягваць інтэрв'ю, размовы. Вітаю, Алесь Бяляцкі. Алесь Бяляцкі, я тебе віншую, што ты давно уже не удзельнічаў у шэсцях. Колькі ты пропусціў? 3. 3 пропусціў, таму? Так хадзіў увесь час. Так, это для мяне на кожнае свята 25 сакавіка. Я мяркую, што кожны сведамы беларус павінен сустракаць яго на вуліцы грамадою разам з іншымі. Это мусіць быць такі дзень адзінства, і яго павінны бачыць людзі, таму вот я сёння і з задавальненнем выйшаў і вот іду. Добра, не спяшайся, калі ласка, каб мы паспявалі пагутарыць. Скажы, леташні дзень волі, ён быў дзень няволі ў цябе? Былі віншаванні з днём волі, было даволі багата паштовак, лістоў з гэтым днём. Я таксама адказваў на іх, і таму маральнай душою я быў таксама з тымі, хто святкаваў яго на волі. Ну, а рэальна это быў звычайны працоўны дзень, то адпаведна я працаваў, там дзесьці штосьці пакаваў швейнымцу. А пакуль ты адсутнічаў на традыцыйных шэсцях у Менску на дзень волі, і зараз глядзіш, атмасфера змянілася? Трэба сказаць, што зараз вось гэты украінскі чыннік, ён дадаў нейкай актыўнасці, мне здаецца, нейкую такую свежую плынь унёс. Людзі рэальна адчулі зноў, што каштоўнасць незалежнасці і пагрозу для незалежнасці. Таму нават у такі неспрыяльны час мы бачым, што вот моладзь выйшла, тыя, хто мог, выйшаў. Таму настрой, я сказаў бы, вот у людзей больш такі бадзёры, чым песімістычны. Але людзей немного? Ну, як для мяне, то багата. У лепшыя часы выходзілі там дзесяткі тысячаў. Так, ну прыйдуць яшчэ такія часы. Як ты глядзіш на сёлетнюю там выбарчую кампанію, далейшыя падзеі ў Беларусі? Это нас хвалюе, безумоўна. Ці ёсць нейкі шанец нам? Шанец ёсць заўсёды, але гэтым разам, мне здаецца, наш шанец не будзе звязаны з гэтымі выбарамі, якія нас чакаюць.
Ну і твой погляд на тое, што адбываецца ва ўкраіне. І наколькі яно ўплывае на нас, на дзеянні ўладаў, на разуменне грамадства, ці дае гэта нам зразумець? Яно ўплывае, і гэтыя вектары ўплыву яны розныя, і я думаю, што мы яшчэ да канца не усведамляем, наколькі моцна оно ўплывае на Беларусь. Я думаю, што гэта ўсведамленне, вось оно ідзе нейкі аналіз, і вельмі важна, каб у украінцаў атрымалася тое, што яны задумалі, і тое, што яны зараз робяць. Тады будзе шчасціць і нам. Дзякуй вялікі Алесь. Алесь, сёння сапраўдны дзень волі. Дзень волі і на волі, і на шэсці дзень волі. Са святам! Дзякуй, Валерый. Вельмі прыемна. Хацелася б мне яшчэ тут дзяўчына прайшла прыгожая, і на твары былі чырвона-белыя такія, як это назваць? Малюнак, так? Колеры. Вось, хацелася спытаць яе, спадзяюся, што мы яшчэ яе пабачым і пагутарым, хто яна і чаму яна так прыгожа свае шчоты. Цікава. Вось, і працягваем. Так. І традыцыйна сказаць, што традыцыйна беларускія дэманстранты, паслухмяныя ў сэнсе правіл дарожнага руху, спыняюцца на чырвонае святло, ідуць выключна. Вуліцы Сурганова і Бяды на самым версе. Нехта разгарнуў вялізны белы сцяг. Гэта сколькі тут, можа, 15-павярховы. Вось вельмі цікава, адметна. І ніхто гэта не бачыць пакуль што апроч нас, прынамсі са спецслужбаў ніхто гэта не здымае. Але гэта нехта такім чынам павіншаваў Менчукоў са святам 25 сакавіка. Увогуле, калі я зараз гляджу на вялікую фактычна калону, сцягоў бел-чырвона-белых і сіня-жоўтых украінскіх. Я прыгадваю лепшыя часы, калі было больш шматлюдна, больш весела, больш святочна. Так што у мяне ў цэлым настрой вельмі пазітыўны, шчыра вам скажу. Спадзяюся, што гэта будзе да канца так спакойна і годна адзначэння Дня волі ў Беларусі. Паспрабуем і мы перайсці на той бок, але таксама, як і ўсе дэманстранты, выключна на зялёнае святло. Таму што вось суровыя мужчыны ў аднолькавых куртках чорнага колеру, амон яны прапільнуюць, адсочаць. Добрый дзень. Вось мы. Можам мы з вами крыху пагаварыць, так, гаспадар-арганізатар? Добрый дзень. Добрый. Это Миколай Козлов, один з арганізатараў, вы заяўнік этой акцыі. Да. Скажите, калі ласка, на гэтым, скажем, інцыдэнтаў, затрыманняў, там, вы не ведаете? Пока нет. Все спокойно? Неизвестно, пока все спокойно и вполне себе дружелюбно. Которые писали в социальных сетках, что нібыта есть люди в масках, и их могут затрымливать. Были тут в масках, не в масках? Я не видел, но когда мы общались с ГУВД нашим, мы обратили на это внимание, что могут быть провокации, и сами готовы как-то к таким вещам. Я имею в виду вот эти в социальных сетях «Русский мир» там и все остальное, там попытки сорвать наш праздник. Поэтому, в принципе, мы готовы как морально, так и... Но ничего такого не здарилося? Пока нет, слава богу. Добре, дякую. Пильнуйте далей, сочите. Дякую, до дачи. Да. Вось спадар Козлов сказаў, што все спокойно было, але сведкі кажуць, што былі такія дробныя інцыдэнты на рагу Якуба Коласа і Сурганова з інтэрната студэнцкага, нехта кідаў у калёну яйкі.
Істотних пошкоджень не було, але нехто сапсував таке одіння. Ну нічого, це терпимо. Я думаю, що це ми переживемо. На асфальт навіть упало. Ну так, комусь не сподобалося, тому що люди вийшли національними стягами. Ось. Було ще кілька чоловік з якими там у кашулях ніяких дивних, які спробували довести, що не треба там такі стяги, що питання здавати, але так само не істотним ніяким інцидентом це назвати нельга. О, покуль ми йшли до скрижування, стяг прибрали. Нехто таки залез. Управдом ніякий пильний знайшовся. Організатори казали, що на площі Бангалор буде короткий мітинг, ось, але кончаткового рішення в їх не було на конт того, чи буде мітинг, чи ні. Вони хотіли провести концерт у цей день, але гурти оказалися зайнятими, не змогли під'їхати. І з апаратурою, як завжди, проблема, тому без концерту. Поход по вулицях Мінська зі стягами – це так само святочно і пригожо. Ну, хочу відзначити, що цих ОМОНовців у чорному доволі шмат, правда? Скільки тут цих ОМОНовців у чорному? Ой, много, я думаю. Я думаю, что очень много. Вот они идут такой колонной на всю длину, а я ехал на транспорте, очень много людей как бы прячутся. Я думаю, что очень много. Милиция сейчас вся городская на усиленном варианте несения службы. В чому тут небезпека? Трудно сказать. Мы же на зеленое светло ходим. Ну да, ну все, властью это воспринимается как вызов, как, я не знаю, как... Тренировка. Как тренировка, да. Хіба що так. Дякую велике. По всей видимости. Та ми погутарили з одним з організаторів, 6 заявників святкування на День волі Миколаєм Козловим. І він сам були міліціянт, подполковник. У свій час він викрив фальсифікації на окрузі, як він аховував один з участків в окрузі, де лідер Об'єднаної громадянської партії Анатолій Лябедька, і після цього його кар'єра фактично спинилася. Ось він зійшов з міліції, долучився до опозиції, до Об'єднаної громадянської партії. І ось зараз один з заявників, один з організаторів святкування Дня волі в Мінську. Ось перемови проводять з горвиконкомом, з управлінням внутрішніх справ на конт забезпечення порядку на акції. Ну, як виглядає, поки що його все добре отрималося. Забезпечення порядку, менавіта. Так, мені колеги підказують, що ми вже підходимо до площі Бангалор, і цікаво, як там буде. Коли буде мітинг, звісно, ми його покажемо у прямому ефірі, коли будуть які інші виступи. Ось. Ну, ви будете з нами до самого кінця, до того, як люди розійдуться. Плюс у тим, що почалося 6 у 3 години, що світло, світлий час суток ми зможемо все добре показать. Так что для журналистов это плюс, для организаторов, максимум, минус, что меньше людей. Але я б сказав, что никто из организаторов и не кривдився, что сегодня мало народу пришло. Все наоборот отзначали, что шмат молоді, что есть студенты, есть школьники, зусім маленькие детки, семьями с мамами пришли. Мы по ходу нашей трансляції розмовляли з жінкою, яка 4 дітей своїх привезла. Один з них навіть у вазочку. Ось. І діти такі свідомі, білоруськомовні. Так що цікавість до цього свята є. І, безумовно, вона і у сувязі з тими трагічними подіями, які відбуваються в Україні. Про це говорили многі люди, з якими вдалося погутарити під час теперішньої трансляції.
Так, мы зараз паспрабуем хіба апярэдзіць крышачку людзей, каб пабачыць, як будзе там адбывацца на самой плошчы, каб дагнаць паспрабуем калёну, каб пабачыць, што там падрыхтавала міліцыя, а звычайна там на плошчы такую спецыяльную металічную агароджу падрыхтовая міліцыя, металашукальнікі, каб прапусціць за загародку. Ці пагодзяцца удзельнікі дэманстрацыі ісці за гэтую загародку, не ведаю. Магчыма, нехта пройдзе, але магчыма, хтосьці адмовіцца. Гэта так звычайна, так і бывала на ранейшых акцыях. Так, як бы нам праскочыць па гэтай, то тут паркуюцца. Это редкий выпадок у целом. Это улады Менска відбувається 3 рази на год. 25 сакавіка на День волі, День обвящення незалежності Білоруської Народної Республіки, 26 красавіка у День... Кевич з двумя нейкімі ментамі. І вельмі цікава, калі ён стаіць, а праходзяць ціхары і ўсе... Які мент Радукевич? Які старэйшы? Радукевич, маладзейшы, які зараз. Так ён был і міліцыянт, начальник. Не, так ён вот тут зараз стаіць... Ага, і што ён для чого там робіць? Ну, адкуль ведаю. Ён стаіць з двумя нібыта сябрамі. Так вот зараз сочыць за ідуць мужыкі такія ціхары, падыходзяць паважліва з ім і ідуць далей уздоўж. Ну, больш нічога такога не адбываецца. Не, ну але так, цікава, як вітаюцца... Дэталь. Цікава, як вітаюцца супрацоўнікі МУС з лідарам палітычнай партыі. З лідарам апазіцыйнай палітычнай партыі. Ну, такую цікавую дэталь распавёў адзін з удзельнікаў. 6 лідараў ці лідар ліберальнай дэмакратычнай партыі. Гайдукевич, не памятаю, Сергей то старэйшы, а малодшы ўжо не памятаю, як яго завуць, але ён вядомы тым, што ён быў начальнікам раённага аддзела міліцыі в Менску. І потым пакінуў дзяржаўную службу і пайшоў працаваць у партыю, але, бачыце, знаёмствы вялікія яго застаюцца. У міліцыі все ціхары, як кажуць, яго ведаюць і вітаюцца з ім. Ну, правда, я не магу зразумець, што ён тут робіць. Вот, ніколі нібыта ліберальна-дэмакратычная партыя не ўдзельнічала ў шэсці на Дзень волі і ніколі не была асабліва за беларускую незалежнасць і дзяржаўнасць. Таму, на жаль, мы не змаглі ўзяць інтэрв'ю, але ладно. Прыйдзе на плошчу Бангалор, спытаем абавязкова. Ну вось, а што гэта за чалавек, Юра? А вас як завуць вы? Мяне завуць Воля, а гэта чалавек Юрась, ён мой сябра, яму не далі сёння адгул, вось. І ён такім чынам вырашыў прыйсці сюды. Это яго куртка і штаны? Не, гэта мае. А вы студэнтка? Так. Дзе вучыцеся? А вам не будзе праблемы? Ну, у мяне заняткі скончуцца 12:50, таму вам я могу себе дазволіць. А што вы Юры перададзіце? Ну, сапраўднаму, не тому вы нясеце. Ну, сапраўднаму Юры я перадам прывітанне, мы бачымся з ім раз на год у гэты дзень, гэтым годам не ўбачымся, таму вось так неяк. Скажыце, а вот студэнты ў менскіх ВНУ, яны не цікавяцца такімі рэчамі? Як вот вы лічыце? Больше. Я спадзяюся, конечно, што цікавяцца, але баяцца. Рэальна баяцца, так. Што могуць выгнаць з навучання ці што? Выгнаць, напэўна, не, але можа быць будуць нейкія праблемы, калі, напрыклад, яны адпрошваюцца з заняткаў, пра гэта там выкладчык не ведае, там ці дэканат пра гэта не ведае, вось, а потым всплывае, што ён быў не там, дзе трэба, вось тады могуць быць праблемы. Ну так, а калі афіцыйна, то, мабыць, не. Не. Насамрэч сур'ёзных праблем не будзе. Не? Ці будзе? Просто посвараць. Ну так. Вам же нічога не будзе. Вот зараз пакажа вас тэлебачанне, што вы тут прайшлі, ну, такім здымкі пакажуце, і што вам рэктар ці прарэктар. Мне спадзяюся, што рэктар мне нічога не скажа, тому што я тут у той час не навучальны, так бы мовіць, час. Гэта па-першае, па-другое, я не раблю нічога такога.
за що б мені можна було. Абсолютно згоден з вами. Я віншую вас і Дякую, я вас так само віншую з со святом. Шестя наше працягваецца. Людзі бяруць удзел. Студэнты, як мы пачулі, таксама не баяцца нейкіх складанасцяў пасля таго, як яны наведаюць мірную і дазволеную акцыю. Свята, якое яшчэ не стала дзяржаўным, але людзі, партыі і рухі заклікаюць, каб гэта свята зрабіць дзяржаўным, каб гэта быў выходны дзень, святочны, вясновы. Калі фактычна была адроджаная дзяржаўнасць Беларусі ў 18 годзе. Сёння з такой ініцыятывай у прыватнасці выступіла кампанія «Гавры праўду». Актывісты гэтай арганізацыі пайшлі да дэпутатаў, не да ўсіх, у палату іх, відаць, не пусцілі, але яны прыдумалі ход, пайшлі да дому, дзе жывуць дэпутаты, на вуліцы Лодачнай у Менску, і перадалі ім віншаванні, кніжкі і пажаданні, каб яны разгледзелі пытанне аб прызнанні 25 сакавіка днём незалежнасці Беларусі. Цяжка сказаць, наколькі адрэагуюць гэтыя дэпутаты, але яны такую інфармацыю атрымалі. Мы, як бачым, сярод плакатаў на нашым сённяшнім шэсце «Расія – гэта вайна». Удзельнікі акцыі нагадваюць Менчукам, у тым ліку і ОМОНу, што ў суседняй краіне адбываецца узброены канфлікт, што прарасійскія сепаратысты вот люди выказваюць свае меркаванні наконт Владимира Путина, ніхто ім рот не затыкае. Хаця, магчыма, і фіксуюць. Вось. Яны, скажем так, насамрэч вельмі шмат, я здзіўлены, як шмат міліцыі сёння, шмат ОМОНу, да і от якраз супрацоўнік ДАІ памагае жанчыне. Глядзіце, бел-чырвона-белі, як яны і лунаюць у паветры. Просто радасна, просто радасна на душы. І шмат моладзі, я вельмі радасна, задаволена. Старых, конечно, мало на гэты раз. Чаму яны не выходзяць? Мусь ужо яны пастарэлі, і хворых, і шмат хворых, і паўміралі шмат. Но вы вырашылі пайсці. Але я, да, хоць старая, але я не... Ну, уже не такія старыя, вот ходзіце, рухаецеся. Хожу, конечно. А як волі ваша сям'я? Семья, кто-то на работе, кого-то нема. Не все подтримливают свято это. Не потому, что они не верят в это свято, они ведают про это свято, але не ходят. Як вас зовут? Татьяна. Татьяна, дякую вам велике, со святом. Будь ласка, и вас, дякую вам. Так, не будем порушать правила дорожного руху, бо интервью на сярэдзіне скрыжавання это небяспечна, но тым не менш дагаварыць з жанчынай, якая сама праявіла ініцыятыву, трэба. І вось яна адзначыла, што вельмі шмат моладзі. Згодзін з ёй, моладзі шмат. Шмат маладых, сімпатычных, прыгожых людзей. Вось. Якія не баяцца. Вялікая калёна прыйшла ўжо фактычна ў парк на плошчы Бангалор. Вот. Але мы побачым, ці пойдуць да месца мітынгу. Мітынг дазволены да 6 гадзін, так што я думаю, што ёсць час сустракацца, размаўляць для людзей. Ну і мы таксама выкарыстаем эту магчымасць, каб пагаварыць. Ведь не магу прайсці міма прыгожай дзяўчыны у кветках на галаве і са чырвона-белым сцягам на плячах. Добрый день. Добрый день. Это я до вас подошел. Можно с вами поговорить? Познайомиться. Меня зовут Валерий Калиновский, мы Радио Свобода ведем прямую трансляцию з сённяшняга шэсця. Скажите, як вас зовут, хто вы і чаму вы прийшли і так пригожа апранулися? Меня зовут Діана, прийшла я сюди і пригожа апранулася, тому що свято. Вот. Чаму б не? День волі. День волі, гэта, ну, як говорю, гэта, ну, не ведаю, быццам бы вот толькі ў гэты дзень беларусы пакуль што могуць уздыхнуць свабодна. Хаця хочацца спадзявацца, што ўжо хуткасці не адзін такі дзень у нас. 365. Так. Хаця б. Дзейся, калі там уже здарыцца, бо спадзеў толькі на маладых.
Ну, магчыма, но вот вы бачыце, сёння я усцешана, хоць людзей, канешне, не шмат, але малайцы все тыя, хто прыйшоў сёння ў дзень у 3 гадзіны на тое, што ў многіх праца, іншыя нейкія абставіны, людзей даволі шмат пры такіх абставінах. А ваши сябры, ваши знаёмыя? Да, і сябры, знаёмыя, і мама моя тут, вот, шмат знаёмых. Ну, а в целом ты симпатична, скажем так. Ніяких правокацій нема. Ну, што не, дзякуй Богу. Ну, вот адзінае, што быццам бы за кімсьці пагналіся, не ведаю, дагналі ці не. Гэта у Ганны Шапуцкі трэба спытаць, яна бачыла. Вот, а так? Далёка адвялі загародку для удзельнікаў шэсця. Каб яны туды прыйшлі, і там правялі мітынг, але глядзім, што большасць пакуль што не хоча туды ісці. За загародку спынілася літаральна у 100 кроках. Ад гэтай загародкі спяваюць песні і скачуць. А тое, што яны скачуць, ну, магу сказаць... Ледь догнала, да. Я тут хоть все было, кольки тут никто не припекает. Не, ну правда. Так, уже в эфире. Это в Минске? Так. Говори, терминовый телефон, говори. 615 28 37. Стоите кабанчик. Зараз позвоним. Я ее нес на руках. Их не выкопить закрыли. Стоите кабанчик. Шановне господарство, у нас були певні технічні проблеми з перебою з трансляцією. Я і зараз не зовсім упевнений до кінця ці ёсць гэта. О, дякую велике. Ці ёсць гэтая трансляція, але спадзяюся, што так. І тут люди нават павіншавалі Радыё Свабода са святам. Дякуем ім великим. Вось фактично завершаецца акція на Дзень волі тут. У цэнтры Менску люди прыйшлі на площу, у парк на площади Бангалор и не захотели идти за загородку, где металличные, скажем, такие плоты и металлошукальники, где как бы влады дозволили митинг. Лидеры оппозиции вырашили, что не будут брать удел у тым сценары, які пропонували влады, и там за загородкой митингу проводить не будут. Вот тут, не доходячи до места митингу, люди поспевали петь, поскакали. Вось, хто не скача, той москаль кричали. Вось, ну так, жваво і весело. Вот. І починають похриху розіходитися, але, як бачимо, більшість ще стоїть, гутарить, розмовляють. Вось. У цілому акція проходила спокійно. Каля години люди зустракалися і розмовляли на пляцоўцы каля кінотэатра «Кастрычнік», потым прайшлі па праспекту Незалежнасці традыцыйна і па вуліцы Сурганова. Адметна была акцыя тым, што было вельмі шмат міліцыі, ОМОНу у новай форме. Праўда, яны не перашкаджалі, але вось некаторыя, скажем так, удзельнікі, міліцыянты ў цывільным ганяліся за удзельнікамі акцыямі. Прынамсі, некалькі фактаў такіх было вядома. І вось зусім нядаўна нам пазваніла Таісія Кабанчук, актывістка апазіцыі з Магілеўшчыны, якая прыехала сюды ў Менск на Дзень волі. Яна паведаміла, што міліцыя, значыцца, пайшла і нібыта спрабуюць арыштаваць прадстаўнікоў гэтай магілёўскай дэлегацыі на Дні волі. Ну, мы будем сачыць, мы будем звязвацца, пабачым, ці гэта насамрэч так. І што там было, ці былі якія затрыманні. На мой погляд, падставаў для нейкіх затрыманняў няма. Абсалютна мірная акцыя, абсалютна добры настрой, міралюбны. Вось няма і тых, скажем так, правакацыйных, на думку некаторых лозунгаў, якія былі летась, кшталту смерць крамлёўскім акупантам. Вось, ёсць, гучыць тэма вайны ва ўкраіне. Вось, некаторыя крычалі «Пуцін забойца». Вось, такія былі выгукі. Вось, але міліцыя не спыняла іх. Ну і насамрэч, это што ёсць? Ёсць выказванне, меркаванне абсалютна законнае. Так што падставаў для таго, каб когось затрымліваць, на мой погляд, абсалютна няма. Свята прыгожае, свята
Сімпатична, вельмі шмат прыгожых маладых людзей. І это адметна сённяшняга дня. Усе людзі, з якімі гаварыў цягам нашага шэсця, адзначалі, што сёлета шмат моладзі, шмат студэнтаў і яшчэ меншых людзей. Я нават размаўляў з сям'ёй, дзе было 4 дзетак і 1 маці. Правда, яна адмовілася сказаць, дзе працуе, тым не менш сваю сям'ю ўсю цалкам вывела на гэта святкаванне. Вось. Ну, але бачым, што людзі, нягледзячы на тое, што ім падзякавалі і попросили разыходзіцца, не спяшаюцца гэта рабіць. Цудоўнае надвор'е, спакойная атмасфера, леташняе лісце пад нагамі, сонца свеціць, прыгожыя дрэвы. Ну, магчыма, як сказаў нам у размове адзін з лідараў Беларускага народнага фронту Рыгор Кастусёў, можна працягнуць гэтае святкаванне ў хатах, у кавярнях, у рэстарацыях, якія сродкі дазваляюць, ну, але прынамсі правесці нейкі час у парку, на плошчы тут таксама не кепска, таксама вельмі сімпатычна. Вось. Давайте мы постараемся подойти туды бліжэй і пагутарыць з кім-небудзь з арганізатараў, попросіць іх падвесці вынікі акцыі, падсумаваць, ці задаволены. Вот. Калі ўдасца кагосьці вылавіць з арганізатараў, то гэта было б дарэчным. Сам на рабочий коллега, добрый день. Добрый день. По рации только что сказали, что некага и запытываліся, куды везці. Так что я думаю, что затрыманні нейкія ёсць. Мапаўся так прагушал. Некага аднаго ці некага. А вось сказали просто, что запаковали, куда везти. І прямо такими словами. Так, запаковали, куда везти. Ведаеце, дзякуй. Я так думаў, што толькі мы ў нашым говорим запаковали. Оказывается, міліцыянты выкарыстоўваюць і бачыце, кагосьці арыштавалі. Абсолютно. Ну што, зараз дае інтэрв'ю журналістам. Можа, мы падыдзем, паслухаем, што ён гаворыць. Сидел у концлагерях нацистских, а Степана Бандера робят нацистом. Единственное, что мы, конечно, желали бы, чтобы их запретили на территории Республики Беларусь. И чтобы был украинский канал. Хотя бы... Язык наш вынішчаецца. У нас вельмі мало людей размаўляюць на нашей мове. И за гады Лукашенко это больше стало жахліва, чем при коммунистах. У нас ідзе этноцид. И самые великие гроши России, менавіта выдатковые на Беларусь, это за знешнення культуры и истории. То, что пачалося на Украине, вот зараз нас улада палохае, что вам Майдану не трэба. Ну, калі перамог Янукович, то бы пачаліся по всей просторе России, Украины, Беларуси 37 год. У патыліцу бы людей просто стреляли бы, як вы бачыце, які Путин развязывае сусветную войну, ядерную. Ён уже ідзе супраць всего света, я кажу адкрыта, ну, і падзеі вельмі трывожныя зараз. Таму трэба вось так вот стаяць і них бояться і заявляць. Пакуль людей мало, Зміцера Захаревича, барда белорусского, он же дал выступить напередодні кастрычника сбора, его затрымали. Затрымлівалі, былі маладзёнаў, якія былі у масках, но яны не ведаюць, ці уцеклі ці не, но... Былі такія ў масках? Былі ў масках, яны збеглі, но не ведаюць, ці затрымалі гэтых маладзёнаў ці не. Таїсія Кабанчук говорила, що проблеми ніякі. Не чули? Таїсія Кабанчук. Яна стояла побач з нами полгодинки, но зараз я її не бачу. Ситуація могла змінитися? Да. Ну, ось ви пройшли усё шэсце, побыли там. Які ваш настрой? Что хотели? Сёння свята, это самое галоўнае. Сёння трэба святкаваць, як бы там ни было. Гэта наша будзе сапраўднае нацыянальнае свята, дзяржаўнае свята. Упершыню беларусы заявили другой и третьей статутной грамотой, что мы не северо-западный край, а все ж таки незалежная Беларусь. И тому повстала и БССР, и тому ёсць сённяшняя незалежная Беларусь. Тому гэта нам трэба памятаць, свяртаць нашу гісторыю
Я сподіваюся, все буде в гэтым добре з нашим народом. Ну, Зрозуміють. На жаль, ось на ринках я предпринимальник, ось, ну, люди ще не розуміють, от, подумаєш, якое свято, це зневедення просто історії, трагічної нашої історії, вибітної історії у 20-м стагоддзі, трагічної, бо мільйони білорусів були закатовані сталінськими чистками, і ми навіть не ведаємо докладно, бо совєтська статистика, вона робила махлярство. Дякую вам велике. Такой пропагандой, как Россия ведет. Они все зомбированные. Не готовы. Да. Ви глядите російське телебачення? Стараюсь уже не смотреть, потому что там просто цинизм один в отношении всех стран, и в частности даже в Беларуси. І про Білорусь говорить? Бо я, щиро кажучи, 1,5 години гляжу таке, Я що уже там Білорусь. смотрел в интернете, так там уже русское народное единство, они уже хотят и Витебскую народную республику сделать. И, ну, то есть хотят повторить сценарий украинский. Як ви думаєте, наскільки реальна така небезпека? Чи є у їх тут сили, які ви їх підтримали? Есть силы, которые поддержат их, но все дело в том, что, вот я еще раз говорю, что пропаганда, она настолько сильна. Я сейчас разговаривал с людьми, там, они мечтают о Советском Союзе, у них друзья, это Россия. Но, извините, то, что сейчас творит Россия, ни в какие рамки вообще не вписывается для здравого человека. Смотришь, там ложат столько людей, спрашивается, чего ради? Что вам мало 1/6 части суши? У себя порядок не могут навести, а давайте им вот русский мир они строят. Этот русский мир они уже настроили такой, что правильно вот человек сказал, что уже войной попахивает. Но я думаю, что если они там что-то начнут, уже крупномасштабную войну для России 2 недели, она перестанет существовать как государство, потому что потенциал Америки, Западной НАТО, они там в разы превосходят. Современная техника, технологии, все современное. Мы же живем, вы посмотрите, мы живем, самый дешевый газ получаем, да, самую дешевую нефть. И что? Что мы лучше живем? Цены поднимаются. А все из-за того, что стоим и клянчим эти деньги, вместо того, чтобы развивать свою экономику на примере таких стран, как Австрия, Бельгия. Что, у них газ свой есть? Нету. Но живут они нормально, они ездят, не просят денег. Дякую. Скажіть, а як вас зовуть? Николай. Со святом вас, Миколай. Дякую. Ну ось, ми, може бути, ще протягнемо тут, поки люди, так ми будемо тут знаходитися, і люди говорять і політичні теми, події в Україні, рост цен, звісно, це не впливає, скажімо, нас святочний настрой це криху псує, але без гэтых речей немагчыма абмеркаваць, тим більше люди сустракаються не так часто бувають дозволені акції у Мінську. Давайте ще пройдемося, поглядимо, як люди згортвують стяги, аб чим вони гутарять.
Вовкам родным братам, полыхает там, вогнища до неба. Да, справді відпускають. Так, це ваші сябри, так? Так, так, А так. ви просто однокурсники чи... Ні, ми просто знайомі, сябруємо. Ну так. І к нам приїхали так само наші сябри з Великобританії. Їх це Британія. з Азербайджану. Підтримати нас. Вот так. А вы как вы так собрались? Як вам удалось организоваться? Международной такой... Просто всі такі НДА. В этой сфере, там у нас шмат сябров за мяжою в Беларуси. И живем нават разом. На одной землі? Да, на одной землі. А одной квартирі? Да. А ви говорите по-білоруськи? Так, ну, трохи по-белоруску. По-белоруску? Але у мене просто нема шмат практичку з білорусами добрими. Ви добре говорите? Дякую, щиро вам дякую. Який ваш настрой? Як вам сподобалося гэта? Мне вельмі сподобалося тут сёння. Ну, не ведаю, добрая атмосфера такая. Так. Песни пели? Так. Скакали? Так. Напевно. А откуль у вас такая пригожая вышиванка? Набыў у Івано-Франківску, калі быў у Украіне у апошнім годзе. Не то так. А скажите, калі ласка, Антона тут няма? Антона? Антона з Радіо Свобода. Антона з Радіо? Так, я... А ви з ним, я передам привітання нашим колегам. Напишу йому. Хутка. Так. Вам сподобалося, так? Так. Добре. А можна ще з подаром з Азербайджана? Ви розумієте білоруську мову? Минске? Все-таки да. А что особенно вас вот возмущает? То, что очень сильно давит, и последний год вообще закрыли почти все НГО, и политические партии вообще не активны почти. Многие оппозиционеры пошли за рубеж, иммиграцию. Пришлось, потому что их избивают и в тюрьму отправляют, поэтому это очень напрягает. А как события в Украине повлияли на обстановку в Азербайджане? В Азербайджане, в принципе, Азербайджан сначала поддерживал Украину полностью. Приняли Крым как бы. Но какие-то выводы вашей власти с точки зрения зажимания? Так... Они, да, еще больше давить на людей, на оппозицию.
Свято завершаецца, дзеткі гуляюць. І ёсць нагода, я хацеў яшчэ одно невялікае інтэрв'ю з адным з арганізатараў, сябрам аргкамітэту святкавання Дня волі ад беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталіем Рывашэўскім, папрасіць яго падвесці вынікі сённяшняга свята, адзначэння шэсця. Вось наколькі яно было сапраўды святочным, і наколькі, як вы лічыце, тыя, хто арганізоўваў, выканалі сваю задачу, свае задумы? Ну, шэсце сёння атрымалася, нягледзячы на спробы уладаў яго сарваць, нягледзячы на забарону фактычную правядзення мітынга, таму што мы прасілі мітынг у зручны час, калі людзі вяртаюцца з працы і могуць взяць удзел у мітынгу. І вось на знак пратэсту, як вы бачыце, сёння ад мітынгу арганізатары адмовіліся, але тым не менш шэсце атрымалася. Таму што было вельмі шмат моладзі, што было чакана, больш за 1500 людзей па нашым падлікам сёння ўзяла ўдзел у шэсці. Іх было б у дзесяткі разоў больш, я перакананы, калі б гэта быў зручны для людзей час, бо многія працуюць, і гэта было відаць па ўдзельніку. Як вы лічыце, вось тое, што людзі прыйшлі пачуць в Москве, пабачыць, што беларусы салідарныя з Украінай? Вы ведаеце, я думаю, што сёння самае галоўнае, каб беларусы пачулі і пабачылі адзін аднога. Таму што вось не хапае гэтага натхнення, не хапае веры ў сваю моц, у моц і патэнцыял свайго народа, не хапае веры, напэўна, адзін у аднога. І сёння гэта такая унікальная магчымасць на масавых мерапрыемствах пабачыць, што Беларусь ёсць, што ёсць нацыянальная свядомасць у беларусаў. Вы бачыце, як шмат моладзі было, і моладзі такой нацыянальна скіраванай, патрыятычнай. І вось я думаю, што гэта галоўны вынік такіх мерапрыемстваў і галоўны вынік такога свята. Ну і безумоўна, я думаю, што вось гэты маленькі сігнал, знак нашай салідарнасці з украінцамі, а таксама знак з усімі тымі расіянамі, которые змагаюцца супраць пуцінскага рэжыма, которых пуцінскі рэжым таксама зневажае, забівае. Таму, безумоўна, гэты голас будзе пачуты. Вы не ведаеце пра затрыманых у выніках, ці там кагосьці па дарозе? На пачатку акцыі быў затрыманы, я ведаю, Барт. Падчас шэсця не паступала інфармацыі пра тое, што хтосьці быў затрыманы, но мы пастараемся до конца, пакуль людзі не разыходзяцца, прасачыць, каб вось тут пабыць, каб пабачыць, ну і перадухіліць магчымае затрыманне. Віталь, дзякуй вам вялікі. Са святам вас. Са святам. Жыве. Ну, такім чынам давайте мы глянем. Ага, ну, людзі яшчэ не все разыходзяцца, в тым ліку і нашыя беларускамоўныя англічане і іншыя замежныя госці свята Дня волі ў Менску. Па меры магчымасці мы яшчэ будзем хадзіць тут, гутарыць, але выглядае, што акцыя скончылася і арганізатары заклікалі адзначаць сённяшняе свята, Дзень волі ў хатах, у кавярнях, у рэстарацыях, хто як зможа. Могу падсумаваць толькі тое, што акцыя прайшла мірна, было каля 1500 чалавек, было шмат бела-чырвона-белых сцягоў, былі украінскія сцягі, сцягі еўразвязу, шмат лозунгаў, шмат плакатаў з заклікамі да міру, да спынення вайны і расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Адметная сённяшняя акцыя сапраўды была тым, што шмат выйшла моладзі, студэнтаў, маладых працаўнікоў, скажем так, няўрадавага сектару. Вось, былі прадпрымальнікі, былі фермеры, былі і, скажем так, старажылы апазіцыйных акцыяў, але яны былі гэта разам у меншасці. Былі апазіцыйныя лідары. Вось, людзі спявалі песні, спявалі Ляпіса Трубецкога, спявалі песні НРМ, людзі скакалі, пры гэтым вывукваючы, хто не скача, той маскаль. Вось, гэта было жартам, але гэта, магчыма, і сур'ёз, таму што сітуацыя ў свеце заклікае задумацца над тым, што адбываецца ў Украіне, як паводзіць сябе ў Расіі. І часам нашай размовы, цягам нашай пры ўключэння ў інтэрв'ю казвалі, што людзі заклапочаныя і вельмі заклапочаныя ва ўкраіне, што гэта пагражае Беларусі. І нягледзячы на, скажем, святочную атмасферу, людзі аб гэтым гаварылі, выказваліся, людзі перажывалі. Вось, дзякуй вам вялікі, што былі из Радио Свобода, глядели нашу видеотрансляцию. Заставайтеся на сайте Свободы, читайте наступные подробязности, ці сапраўды хтось затрыманы, ці не затрыманы, читайте на нашем сайте svoboda.org. Ну, я хіба буду развітацца з вами. З вами быў гэтыя 3 гадзіны по вуліцах Мінска шэсцем, святочным шэсцем на Дзень волі хадзіў Валер Каліновскі. Да пабачэння, да сустрэчы ў эфіры.
Бажання. Людей, які жили в этой вёсці, вже немає. Не залишилося зовсім. Так нема з ким обміркувати проблеми? Ну, если приезжать в выходные, я поговоришь, вообще все такое. Нехто убачить, у нас сьогодні по телебаченню, ведаете, белорусское телебачення только зробить такую картинку, что, ну, собралась невеличкая кучка людей вообще. Вот, и мне кто-нибудь попытает, ведают, что я удельничаю, тут, и попытается, я скажу, ну, картинка это одна справа, а бачу больше людей. Вот. Ну, а вот вы сказали, что мало приходять, скажем, в Менську, то а в інших містах усім не приходять, бо не дають дозволу. Ось, це що, нека апатія у громадстві, ці страх, ці що, як ви твердите? Что страха велика тут нема. У нас все-таки у влади, ну, живем не уже при такой кровавой диктатуре вообще. Это, скорее, люди истомились и некая апатия. Ну, вот Жанченко перед вами сказала, что ой, не питайте, где я працюю. Да? Ну, если она працює... Есть крышечку. Да, это я разумею, да. Если в школе где-нибудь, державной установе где-нибудь будет працевать, там могут попытаться вообще, если она педагогом или наставницей, то это нема питання вообще. В этом сенсе мне легче вообще. Хотя я сказал, что если я тут что-нибудь зроблю такое антизаконное, то и попади мне. Вы ничего не робите. Скажите, вы человек самостойный, вы маете свой бизнес, свою справу. Что вы думаете про будущее? І свої справи, і свої країни, і своїх нащадків. Як ви думаете, буде складываться эта будущее? Я думаю, что у нашей Беларуси будущее есть все-таки. Единственное, что я хочу дожить до той поры, когда вот бело-червоный он будет наш офіційний, наш будет державный. Едет за межой, я, до речі, недавно вернулся за межи вообще. Я ведаете, я трошки відчуваю неемко, потому что я представляю, ну я не люблю этот флаг, а вот этот флаг на наших местах. Ранее я ходил с значком червоно-белым, вот, по этой замяжи. У нас в Беларуси и такую могут не ведать на заходе где-нибудь. Будущее есть. Я думаю, что будет будущее все-таки. Ну, ось сьогодні будуть вибори президентські. Що, вас цікавить ці вибори? Нічого з ними? Ці уділ, ці не уділ? Ці бойкот? Ні, я завжди буваю на цих мітингах, потім, коли подвоюють виники вообще. Я на одні вибори я завжди ходив, хоч би які-небудь, хоч віддати голоси за другого кандидата. На некоторые вибори я ввогуле не ходив, тому що я тут прописанный и тут удельничалось. Думаю, что тут уже виник, хто стане, хто буде. Уже відомо, Лукашенко буде. А змагатися є сенс? Змагатися, я думаю, що змагатися треба, завжди треба. Но виник буде президентом, вже відомо. Я не знаю, этому человеку везде. Что ему там же повезло? Ну, что повезло? Вот Украина. Что ему повезло? Повезло ему. Я думаю, что... Да, мы белорусы, мы все-таки не креслим, что мы толерантные, а некоторые говорят, что мы трусливые. Вот. И все-таки не треба доводить такого, чтобы один на одного, брат на брата, ведаете, надо не шляхом. Я говорю, может, у Лукашенко до головы, что треба коли-нибудь остановиться, соступить другому дорогу. И может, тогда он бывает, шел бы в эту историю Беларуси. А если он будет цепляться до опошня за эту владу, знаете, все мы ходим под Богом, вот, мы не вечные. Он был Туркменбаши, золотые статуи и писал, и пошел туда. І многих диктаторів такі. Хто-то так ходить, хто-то так. Дякую за ваше міркування. Да. Со святом вас. І вас так само со святом. Это ж треба целую эту самую вулицу пройшов. Одну интервью. А то уже пленки не могу.
Не разбить, не спинить, не стримать. Сковородовня литовской погони не разбить, не спинить, не стримать. Безмерную даль вы летите, а за вами, пред вами годы. Вы закину погоню спешите, где счастье и куды. Моя ты, Беларусь, понеслися, за твоим честным загон. Ожидаю бачення. Закурил.
Валер, ну где вы? Ну все, стойте там. Згубився наш рядовця репортажу. Де мені його шукати? Побегли за ним. Захлопнули за это. Ну, как сюда да как ты там такие? Хлоп. Конечно, почему делать? Закинули, погнали. Это хлопцы такие Юные птицы с 15, юные... Нет, это хлопчики нормально, а вот эти побегли. Которые я сказала. Ну, да, вот он идет, уже стихнул. И такой походкой. Расскажите, что отбылось, а кто побег? Который у балаклава, я не верю, Жанна. І йшли хлопці, два молодих зовсім хлопчика, і вони були у балаклавах таких ось. І вони йшли за нами, і нормально, що забіла червоно-білий стяг. І тут вони вирішили ось там вас істи вже, нести до этого. І за ними побігли. Ні, гэты у гори побігли. Так, вони Нашу трансляцію з Шестя і святкування Дня волі у Менску. Проходять люди праз вулицю Сурганова, і я гляджу, што вельмі на вялікую адлегласць расцягнулася калёна. Хіба на, бачыце, у тым баку толькі кальзарыгай уже знаходзіцца, то есть каля кіляметра як мінімум, і бачым, што даволі шмат людзей, ну, тысячы, паўтары, можа быць, дзве, сапраўды удзельнічаюць, вельмі спакойны, такая атмасфера, добрый настрой, людзі святкуюць, ім на знак вітання гудзяць машыны, якія праязджаюць побач, вельмі шмат бела-чырвона-белых, украінскіх сцягаў, розных транспарантаў. І ў цэлым святкаванне праходзіць спакойна. Давайте пройдзем далей з людзьмі, пабачым, што будзе адбывацца ўжо на самой плошчы Бангалор, куды накіроўваюцца людзі. Так. Ну, і можна сказаць, што, канешне, ёсць інфармацыя аб тым, што калі нехта апрануты ў маскі, хаця, ну, казалі, што не наперад ёсць, то такіх ёсць пагрозы атрыманыя, вось, і што міліцыянты ў цывільным цітушкі пагналіся за некаторымі удзельнікамі дэманстрацыі, але на гэты момант ніякіх сур'ёзных, скажам, правакацый ці патрэбы нейкіх арыштаў затрымання фактычна не было. Таму гэтыя дзеянні хіба неадэкватныя. Добре, так, трымай это. Не пустить по свету, да? Ну, а мы тым часам постараемся працягваць інтэрв'ю, размовы. Вітаю, Алесь Бяляцкі. Алесь Бяляцкі, я тебе віншую, што ты давно уже не удзельнічаў у шэсцях. Колькі ты пропусціў? 3. 3 пропусціў, таму... Так хадзіў увесь час. Да, это для мяне... На кожнае свята 25 сакавіка. Я меркую, што кожны сведамы беларус павінен сустракаць яго на вуліцы грамадою разам з іншымі. Это мусіць быць такі дзень адзінства, і яго павінны бачыць людзі, таму вот я сёння і з задавальненнем выйшаў і вот іду. Добра, не спяшайся, калі ласка, каб мы паспявалі пагутарыць. Скажы, леташні дзень волі, ён быў дзень няволі у цябе? Былі віншаванні з днём волі, было даволі багата паштовак, лістоў з гэтым днём, я таксама адказваў на іх, і таму маральнай душою я быў таксама з тымі, хто святкаваў яго на волі, ну а рэальна это быў звычайны працоўны дзень, то адпаведна я працаваў, там дзесьці штосьці пакаваў швейным цеху. А пакуль ты адсутнічаў на традыцыйных шэсцях у Менску на дзень волі, і зараз глядзіш, атмасфера змянілася?
Трэба сказаць, што зараз вось гэты украінскі чыннік, ён дадаў нейкай актыўнасці, мне здаецца, нейкую такую свежую плынь унёс. Людзі рэальна адчулі зноў, што каштоўнасць незалежнасці і пагрозу для незалежнасці. Таму нават у такі неспрыяльны час мы бачым, што моладзь выйшла, тыя, хто мог, выйшаў. Таму настрой, я сказаў бы, у людзей больш такі бадзёры, чым песімістычны. Але людей немного? Ну, як для мяне, то багата. У лепшыя часы выходзілі там десяткі тысячаў. Так, ну прыйдуць яшчэ такія часы. Як ты глядзіш на сёлетнюю там выбарчую кампанію, далейшыя падзеі ў Беларусі? Это нас хвалюе, безумоўна. Ці ёсць нейкі шанец нам? Шанец ёсць заўсёды, але гэтым разам, мне здаецца, наш шанец не будзе звязаны з гэтымі выбарамі, якія нас чакаюць. Ну і твой погляд на тое, што адбываецца ва ўкраіне. І наколькі яно ўплывае на нас, на дзень уладаў, на разуменне грамадства? Ці дае гэта нам зразумець? Яно ўплывае, і гэтыя вектары ўплыву, яны розныя, і я думаю, што мы яшчэ да канца не ўсведамляем, наколькі моцна яно ўплывае на Беларусь. Я думаю, што гэта ўсведамленне, вось яно ідзе нейкі аналіз, і вельмі важна, каб у украінцаў атрымалася тое, што яны задумалі, і тое, што яны зараз робяць. Тады будзе шчасціць і нам. Дзякуй вялікі Алесь. Алесь, сёння сапраўдны дзень волі. Дзень волі і на волі, і на шэсці дзень волі. Са святам! Дзякуй, Валерый. Вельмі прыемна. Хацелася б мне яшчэ тут дзяўчына прайшла прыгожая, і на твары былі чырвона-белыя такія, як это назваць? Малюнак, так? Колеры. Вось, хацелася спытаць яе, спадзяюся, што мы яшчэ яе пабачым і пагутарым, хто яна і чаму яна так прыгожа свае, що цікава. Вось, і працягваем. Так. І традыцыйна, сказаць, што традыцыйна беларускія дэманстранты, паслухмяныя ў сэнсе правіл дарожнага руху, спыняюцца на чырвонае святло, ідуць выключна. Вуліцы Сурганова і Бяды на самым версе. Нехта разгарнуў вялізны белы сцяг. Гэта сколькі тут, можа, 15-павярховік. Вось вельмі цікава, адметна. І ніхто гэта не бачыць пакуль што апроч нас, прынамсі са спецслужбаў ніхто гэта не здымае. Але гэта нехта такім чынам павіншаваў Менчукоў са святам 25 сакавіка. Увогуле, калі я зараз гляджу на вялікую фактычна калону, шмат сцягоў бел-чырвона-белых і сіня-жоўтых украінскіх. Я прыгадваю лепшыя часы, калі было больш шматлюдна, больш весела, больш святочна. Так што у мяне ў цэлым настрой вельмі пазітыўны, шчыра вам скажу. Вось, спадзяюся, што гэта будзе да канца так спакойна і годна адзначэння Дня волі ў Беларусі. Што, паспрабуем і мы перайсці на той бок, але таксама, як і ўсе дэманстранты, выключна. Моладзі зараз тут сабралася, я б сказаў бы, большасць людзей. Не працуе все ж таки студэнцтва, там шкаляры, і файна, і мы там вялікую працу праводзілі ў інтэрнэце, заклікалі, каб людзі, каб моладзь прыходзіла, каб рабілі селфі, посцілі ў Інстаграм, дадавалі хэштэг 25 сакавіка. Дарэчы, усіх, хто не прыйшоў, хто сочыць, хто хоча павіншаваць адзін аднога, мы заклікаем гэта актыўна рабіць у сваіх сацыяльных сетках і дадаваць хэштэг 25 сакавіка, каб больш людзей бачылі, што ўсё ж такі сёння ў нас свята. Старэйшыя, скажем так, генерацыя удзельнікаў этой акцыі, скажем, палітыкі, заяўнікі, яны хочуць правесці гэта в традыцыйным ключы, яны лічаць, што гэта не в этом нічога такого ўжо кепскага няма, што традыцыйна адбываецца акцыя, а вы, напрыклад, і людзі, якія вакол вас. Весялей, каб было
цікавей прыходзіць на мерапрыемства, каб людзі, якія прыходзілі, не проста прыходзілі там пастаяць, паматляць сцягам сумна, а каб паспявалі песні, там тую ж стужку пораздавалі, можа быць нават карагоды павадзілі, народныя песні паспявалі, каб адчувалася сапраўды вось такое і было пачуццё свята. Так. Так карагоды у нас еще напереди. Ну, что это файно. Ось бачите, скакать будешь? Я скакать не буду, я на праце. Ты ему скажи, что пускай он иногда смотрит. Оцени. Упадет. Что-то на тебя операторы мають претензії. Это часто бывает. Ну, мы по тягам. Можно с вами поговорить? Нет, можете вы спуститесь, если я поднимусь. Добрый день. Добрый. Вы так, можем так сюда только станем, как было бачно. Вы так опранутый, як боец добровольчего батальона. Я стрейкболист. Ага. Ну, это моя повседневная одежда, по сути, потому что она практична, удобная, и, в общем-то, я, по сути, отказался от гражданского варианта. А это стрейтбол? Стрейкбол. Стрейкбол. Да, это активный отдых. Скажите, а чему вы взяли украинский стяг? Потому что я украинец. Откуль? Сначала из-под Полтавы, потом жил в Крыму, а потом переехал сюда. Скажите, вот, калі ласка, ви бачите тут і інші со стягами, і білорусами сутикаєтеся. Ці білоруси достатково проявляют, скажем, солидарность, один на дом с украинцами, скажем, с вами. Да, мы братские народы, я считаю. Дело в том, что я живу уже здесь 10 лет. Ну, я считаю, что мы больше братские народы, нежели с другими восточными соседями, можно так. Не будем показывать пальцем. Да. А то, что отбывается на вашей родине, як вы это особисто переживаете? Очень плохо, потому что я считаю, что это оккупация, прямая агрессия, и я считаю, что данные действия невозможны в нашем цивилизованном мире. Я считаю так. Когда соседи, на которых рассчитывали в качестве охраны в случае нападения третьей стороны, сами выступают агрессорами и провоцируют, это неправильные действия. Когда было ядерное разоружение Украины, Россия и США выступали гарантами мира в Украине. И тот факт, что сейчас одна из этих сторон сама развязала войну, я считаю крайне негативным фактом. Вот, мое мнение. А вот как вы оцениваете позицию белорусских уладов Александра Лукашенко вот в этом конфликте, скажем? Я считаю, что... Не миротворец? Нет, не миротворец, он... Это отдельная тема, можно так сказать. Добре, ну і почне питання я хотів задати. Ви ведаєте, що в Україні шмат людей носять вот таку форму, як ви, тільки по іншій причині. І ще бронекамізельки носять, і собралося велика. Коли в Білорусі, не дай Бог, нічого такое, ці підніметься, ви лишите, така кількість волонтерів, добровольців, такой громадянська супольність настільки развита чи ні? К сожалению, мне кажется, что не поднимется. Будут люди, которые будут готовы отдать свою жизнь, но многие все же больше себя чувствуют славянами, и некоторые даже говорят открыто то, что я русский, нежели, ну, несмотря на то, что у него паспорт, то, что он должен защищать свою страну, они станут можно так сказать, на сторону своей стороны. Дякую вам велике. Со святом вас. С Днем воли. Ну, а гэта ўжо спявалі гурт «Моладзь» спяваў песні НРМ.
Як бачимо, спевники, які роздають представники артсядзібы, спотребилися, люди охотно долучилися до спевов. А где брали листочек? Раздавали. Ну, давайте вам. Будете спевать? Тогда верите. Не. Ну что, пройдем крыху далее и поглядим. Вот люди дают интервью польскому радио, журналистов сапраўды шмат, розных телеканалов. Вот Олесь Лагвинец, вот, со святом вас, Олесь Пашкевич, и вас со святом. И кто это? Богдан? Витаю, Богдан. У тебя украинское имя, а тебе белорусское? Белорусская. Белорусское. Что это за свято, ты ведаешь? Угу. Якое? Воли. День воли. Со святом тебе. Дякую. Дякую. Ну, дякую тебе. Олесь, некалькі слов. А для вас что значит это свято? Пачаткаў нашых. І не толькі дзяржаўных, не толькі нацыянальных, але і творчых, і быццёвых, экзістэнцыйных. Вот я спытаў маленького хлопчика, что такое. Он ведает День воли, а старейшие проходили люди, дети, уже дорослые люди, 20-25 годов, не все ведают. Ну, гэта да лепшага. Будзе моладзь вучыць старэйшых. Горш, калі наадварот. Калі моладзь, калі дзеці не будуць ведаць. Чаму, скажем так, апошнія гады ніхто не хацеў расказваць пра тое, калі стваралася незалежная Рэспубліка Беларусь, скажем, у школах, у універсітэтах, пры тым, што мы існуем як незалежная дзяржава, ёсць прэзідэнт незалежная дзяржава, урад незалежная дзяржава. А вы думаеце, цяпер расказваюць у школах? Я і кажу, што і зараз не расказваюць, і апошніх гадоў 10, напэўна, не Ну, рытарычнае пытанне. Это вельмі незразумела, ніхто не зразумела. Но нідзе ў свеце гэтага, за выняткам некалькіх краінаў, гэтага не зразумелі. А як вы патлумачылі вот гэта? Што гэтым хочуць улады паказаць? Ёсць толькі адна запатэнтаваная Рэспубліка Беларусь, у якой ёсць гісторыя, якая пачынаецца з 94 ці 95 года. До таго Беларусь была несчастная, гарэтная, бядотная. Іншага адказу. Это вельмі нетрывалы падмурак для дзяржаўнасці. Тым не менш, ён на дзесяцігоддзе яго хапае пакуль. Вы бачыце, тут шмат украінскіх сцягоў. Людзі, нават і самі, некаторых я пытаю, некаторыя самі абзываюцца на эту тэму. Калі, не дай Бог, нешта здарыцца у нас такое, як у Донбасе, ва Украіне, ці будуць ёсць у нас сілы для супраціву і ў дзяржавы, і ў грамадства, і ў людзей, ці будуць нас валанцёры? Ну, я думаю, у нас нема перадумоў для з'яўлення зялёных чалавечкаў. Яны ўжо прыйшлі? Яны былі, яны не выходзілі. Яны не выходзілі, так. Так што у нас будзе спакайней. Іначай? Іначай. А будзе? Будзе. Інакш бы мы не былі. Усе разам. Дякую вам вялікі, са святам. Ну, а можна ваше меркаванне спытаць, як вас завуць? Советский Союз, другая дорожка без намордника. Владимир Ильич. Абсолютно. Абсолютно, так? Абсолютно честно. Ну, так ваше меркаванне, вот вы сказали про зеленых человечков. Так они тут уже давно. И по ВВП, это, скажем, пошли защищать русский мир. И все. Ну, тут одно мгновение. Все, он, Ганцевичи, вот там еще одна база, там, Баранович, Бобруйск, там уже стоят. Ну, нібито Лукашенко там виступає миротворцем. Ой, пробачьте, это не ведаю для кого это. Фальшиво. Абсолютно. Гнида вонючий, вывалил Цыганский. Ну, это мы не будем, давайте такими словами, так сказать, выражем. Это мы выражем за эфиру, так? Так. Олег, давайте таким
В целом, скажите, чему, скажем, все-таки не так шмат людей тут пришло? Вот ваше меркование. Чему ваши соседи не пришли? Ці прийшли? Ні, я тут шукаю знайомих, дуже старі, я вже старий, так от, давно вже не був, тепер прийшов, Карифана тут одного нема теж, ну шмат кого нема, скрутили нас. Абсолютно. Гайки так закручені. Ні туди, ні в Красну Армію. Это что, на праці, адміністрація, ці, скажем, ці міліція? Вот. Тут все. Усё. Вверх, усё. И про ментов уже не кажу. Там теперь собакой крутить хвост уже. И они уже ему не порядковуються. Ну, а для вас это свято сьогодні? Конечно. Віншую вас зі святом. Дякую великі за ваш емоційний, цікавий оповідь. Дякую. Я вам добавлю. Добре, у нас є жадаючі добавить. Коли ласка. На конт того, что не так много людей пришло. Поэтому улады поступили вельми креативно. И яны у 15. Поэтому все люди більшість на праці. Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну, добре. Ось, не чекаємо. Олесь Миленкевич, добрый день. Мы рады вас. Просто нос у нос. Лидер руху за свободу Олесь Миленкевич. Можете в той бок поглядеть, там наши глядачи. Гэтае свято з чым для вас, з якімі пачуццямі? Я люблю Беларусь. Хотелось, чтобы это было взаимно. И я думаю, что это свято, вот у сёння это свято, перш за ўсё, павінна даваць падставы да аптымізму. Што тыя людзі, якія, бачыце, незалежныя, вольныя, што яны ёсць, не гледзячы на песімізмы, нігілізмы, паразы і так далей, мы не маем права здавацца, таму што святая справа бараніць краіну сваю. І тыя, што сабраліся, яны асабліва любяць, ахвярна любяць. Ну, вось тут чалавек перад вами гаварыў, які там інтэрв'ю даваў, сказаў, што беларусаў скруцілі, заціснулі, не даюць пікнуць. Ведаеце, а што ў савецкія часы было лепш? А што ў часы Каліноўскага, калі разграмілі паўстанне, было лепш? Таксама, было вельмі непроста, складана. Я памятаю, калі у Гародні на пачатку 90-х мы рабілі беларусізацыю, такую хвалю, такі ўздым быў вялікі ў школах, в універсітэце. Зусім людзі не верылі, што штосьці магчыма. Праз пэўны час, праз 3 гады ўжо многа было зроблена. Зараз, могу сказаць, зноў разбурылася, зноў нема. Але, ведаеце, такія бываюць хвалі і беларуса аптымізму, беларуса нігілізму. І я думаю, што вельмі важна захаваць у сябе вот эту волю і веру. І думаю, што шанец у нас ёсць. Я ніколі не здамся, і такіх людзей шмат. Но вы больш аптыміст. Мусіш быць аптымістам. Калі рукі складзеш, то вот там уже будзе поўная падстава да таго, каб ні во што не верыць і на могілкі ісці, не трэба. Про гэта мы не будзем. Але вот скажите, тым не менш, суровый час мы живем. Ці маглі б вы, скажем, 1,5 гады подумать, что мы доживем войны на территории колішняга братской Украины, не только колішняга Советского Союзу? Я думаю, что про гэта ніхто не думаў нават у дурным сне. І ні адзін эксперт, і ні адзін палітык, што такое магчыма. Але, бачыце, злое адраджаецца легчэй, чым добрае. И вот это вот злое, это постимперский синдром российский. Не хочет отпускать из империи іншыя народы, якія маюць права на свободу и незалежное існаванне. И сегодня я думаю, что вот то, что здарылася на Украине, с одного боку трагедия, мы побач з імі солидарны, а з іншого боку для нас навука великая. Что сама свобода не упадзе, за яе трэба змагацца, яе трэба адстойваць. И Украина для нас приклад того, як народ може об'єднатися, консолідуватися і відстоювати своє право на своє «я». А як ви оцінюєте, скажем, білоруські влади, Лукашенку у гэтым конфликте и у патэнцыйнай небяспецы, ці яны адэкватна могуць рэагаваць, яны могуць паспрыяць спыненню войны в Донбассе? Видите, я не прихильник шукать, у кого какие мотивации. Часто кажут, а вот он робит это тому, что хочет заховывать уладу. Конечно, хочет это робить, перш за все, для улады. Але меня цікавят конкретные кроки улады, конкретные кроки демократов, простых людей. И, безумовно, Беларусь сегодня отыгрывает позитивную роль в этом конфликте. В Москве вельми важно было, как самые близкие
союзник был побач, каб и Осетию, Абхазию признал, и каб признал Крым и так далее. И то, что улады это не робят, треба сказать, добро робится. Я лечу, что это вельми важно. Хопить сила в цене, это залежит от стану экономики. Экономика, на жаль, и это яны зрабили, моцно залежная, абсолютно залежная. Вот сегодня треба заниматься тем, как экономика отходила от диктата России. Бо от экономики залежит политика. Ну, сённяшняе свята дазволілі нам адзначыць у Менску, а, скажем, у гародні не, у берасці не, нават пікет там, ці укладанне кветак, і тое забараняюць. Што это перагібы на месцах, ці гэта свядомая палітыка? Улада боится всего, что массовое, что уличное, и она боится за себе год выборчий. И, ну, реакция натуральная, потому что им сдается, что все вот те, что тут собрались, что яны могут разбурить Беларусь. А это люди хочуць яе будаваць. Ну і доўгі шлях да таго, каб зразумець, што ёсць апазіцыя, што яна патрэбная. Калісьці в універсітэтах мы вучылі там адзінства і барацьба супрацьлегласці. Было ж такое? Так у нас супрацьлегласць знішчаецца, такі барацьбы не можа быць, а нема барацьбы, што ў філасофіі заўсёды было, нема барацьбы, то нема і развіцця. Развіцця палітычнага, нема эканамічнага. Мне здаецца, што трэба вярнуцца хаця б да той філасофіі, якую вы вучылі. Супрацьлегласці мусяць быць, яны мусяць адкрыта, публічна спаборнічаць паміж сабой. Тады будзе шанец на новую Беларусь. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Алесь Меленкевич быў у эфіры Радыё Свобода. Сам Владимир. Привітання, Радіо Свобода. Сам Владимир. Здравствуйте. Привітання. А чё я? Алло. Что? Борщевский, а то он Добрый день, со святом. Лявон Баршевскі, адзін з тых, хто здабыў незалежнасць для Беларусі ў 91-м годзе, дэпутат сессии незалежности Верховного Совета 12 скликания. Якое это для вас свято вот сёння? Традыцыйнае, ритуальнае, звычайнае? Ці ёсць у гэтым нешта асаблівае сёлета? Ну, ёсць асаблівае ў тым, што настрой, як бы сказаць, ён святочны, але кароткатэрміновы, бо ў цэлым настрой не святочны, пагроза незалежнасці можа самая вострая за ўсе гады, і бо, як кажуць, скінуты маскі, фактычна мы апынуліся ў сітуацыі ваеннай амаль што, і гэта трывожна. Ну, але з іншага боку, я спадзяюся, што гэта ідэя 25 сакавіка, яе немагчыма знішчыць, бо яна настолькі станоўчая, настолькі пазітыўная. Калі беларусы нешта нарэшце спадобіліся ў палітыцы зрабіць у 18 годзе, гэта будзе прыкладам для ўсіх. У любы час, нават калі будуць яшчэ горшыя часы. Пасеянае зерня. А пасеянае зерня абавязкова будзе ўзыходзіць. Сёння наш корэспандэнт у Горках быў, сустракаўся са студэнтамі, там ім віншавалі студэнта, ну амаль што ніхто не ведаў пра гэтую дату, што здарылася. Ну, я хочу сказаць, што нават у школьных падручніках дата-то ёсць сама па сабе. Гэта проста апалітычнасць, тое, што свядома робіцца, што ў краіне адзін палітык, а значыць, ніхто не павінен цікавіцца, а цікавіцца ўвогуле рызыкоўна. А моладзь, яна рэагуе, як бы лішняй работы не в тым ліку і мозгамі. Это праблема. Это лянота мозгоў. Это лянота мозгоў. Тым больш, што большасць з гэтых моладзі ходзіць в інтэрнэт, у сацыяльныя сеткі, інфармацыі цяпер не схаваеш. Толькі жаданне трэба мець і атрымаць. А калі няма жадання ўвогуле пра палітыку размышляць, нават пра гісторыю раздумваць, то гэта праблема. Ці ёсць каштоўнасцю, скажем, для большасці беларусаў воля, незалежнасць? Яна ёсць, але кожны яе ўспрымае па-свойму. Адзін лічыць воля, у меня там 6 соток ёсць, я там што хачу, то раблю, разумееце? Это таксама памкненне да волі. Але ён лічыць, што в маштабе краіны я нічого не зраблю, то я хоць на сваіх 6 сотках буду вольны. Вось іншы лічыць, што маю Мерседес, і мне в ім вольна, куды захацеў, туды паехаў. Каштоўнасць такая ёсць, але палітычная, ёсць палітычная каштоўнасць, свабода. Вот з гэтым у нас цяжка. Дзякуй вам вялікі. Са святам. Там нечто объявляли, я так зрозумел, я не дочу.
там по барах, по рестораціях. Будем. Вон там ще толстика є. Добрый день. Добрый день. У нас есть магчымасць пагаварыць з адным з лідараў прадпрымальніцкага руху Алесем Таўстыкам. Ці вы еще не сыходзіце, еще маеце такую магчымасць? Мы можем з вами паразмаўляць одну хвілінку, мои коллеги пакуль што дазволяць мне гэта зрабіць. Скажите, калі ласка, ну тады, калі вы прадпрымальнік, са святам вас? Со святам вас. Скажите, вы сустракаліся з Лукашенком, калі былі прадпрымальнікі? Ведаеце, я не быў запрошаны. Лукашенко, можа быць, выбірае сваю кагорту прадпрымальнікаў. Але я б з вялікім задавальненнем бы пажадаў сабе сустрэцца з ім. Што прадпрымальнікі думаюць пра сённяшняе свята? Пра сённяшняе свята прадпрымальнікі, ну, я магу казаць за сябе, яны ведаюць, што святы, што у нас ёсць у Беларусі свята, і прадпрымальнікі тут така ёсць, падыходзілі, здароўкаліся, яны прысутнічаюць вось у гэтым святочным святочным сходзе. Так, у святочным сходзе з людзьмі. Яны ёсць і прадпрымальнікі. Дзякуй вам вялікі. Вам вялікі дзякуй. Мы бачым, што пачынаецца рух, калёны 6. Вось, давайте мы з людзьмі таксама пойдзем. Валер, калі можете, то давайте я вам зараз скажу. Я крыху пройду, но я не пойду на банколот. Оказаться, фотокамера сбива, ну холера. Добра. Пакуль людзі збіраюцца ісці, мы пойдзем па крышачку, але таксама па магчымасці пастараемся пагаварыць з удзельнікамі сённяшняе свята, з тымі, хто прыйшоў і на месца, і паспяваць песні, і прайсціся па вуліцах Менска з нацыянальнымі сцягамі. Вось, і адзін з тых, каго я хочу зараз прадставіць, мы будзем ісці па крыху гаварыць з пісьменнікам Уладзімірам Арловым, з чалавекам легенда, які напісаў «Незалежнасць гэта». Я думаю, што гэта чалавек варты таго, каб павіншаваць яго і спытаць, а што зараз уяўляе сабой беларуская незалежнасць? Я сардэчна віншую усіх спайчыннікаў тут, на бацькаўшчыне, у самых розных краінах, дзе адзначаецца Дзень волі. Галоўнае, што Беларусь мае незалежнасць, мае гістарычную перспектыву. Я веру, што Беларусь будзе еўрапейскай дэмакратычнай краінай, бо гістарычна, ментальна і культурна мы належым да еўрапейскай цывілізацыі, адкуль пры канцы 18 стагоддзя нас вырвалі расійскія штыкі. У мяне сёння ёсць дадатковая падстава для святочнага настрою. Уранні я атрымаў у руках свежы зусім асобнік новага выдання маёй кнігі «Імёны свабоды». Віншуем. Дзякуй. Гэта кніга пра тых, хто з часоў Тадеуса Касцюскі і Тадеуса Рэйтана змагаўся за свабоду і незалежнасць нашай зямлі. Хто набліжаў Дзень волі, хто змагаўся за ідэю незалежнасці ў 20-е, 30-е, 50-е і в іншыя гады, калі гэта сама ідэя была пад забаронай, калі яна была крамольнай ідэяй. Гэта кніга пра тых, хто змагаўся за аднаўленне незалежнасці Беларусі у шэрагах дэпутатаў Верховного Совета гістарычнага 12-го склікання. Моя радасць сёння з нагоды выхаду гэтай кнігі змешваецца і са смуткам, таму што сярод 40 новых герояў гэтай кнігі, людзі, з якімі мы сустракаліся на Дзень волі, ішлі пад гэтымі сцягамі, выступалі. Гэта Рыгор Барадулін, гэта Геннадзь Бураўкін, Геннадзь Грушевы, Галіна Семдзянова, якая чырвона-белы сцяг унесла ў залу паседжанняў Верховнага Савета. Гэта зусім уяўленні маладыя людзі, якія маглі жыць і жыць з намі, дачакацца новай вольнай Беларусі. Арына Вячорка, Сержук Вятуска, Юрась Бусляков, Віктор Івашкевіч, які ў такія дні заўсёды быў у самым эпіцэнтры падзеяў.
Яны, на жаль, ужо сталі героямі маёй кнігі, таму што эта кніга пра тых, чый жыццёвы шлях завершыўся. Я спадзяюся, што у бліжэйшы час будуць адбывацца прэзентацыі імёнаў свабоды у Менску, у іншых беларускіх гарадах. Я сардэчна запрашаю ўсіх, хто мяне чуе, прыходзіць на гэтыя прэзентацыі, каб аддаць даніну памяці тым, хто аддаваў свае сілы, таленты, урэшце вельмі часта жыццё дзеля таго, каб жыла Беларусь, і яна жыве. Віншую. Дякую вялікі, спадар Владимир, віншую вас са святам і з выхадам кнігі. І нагадаем, што это кніга з серыі «Бібліятэка Радыё Свабода». 21 стагоддзя. 21 стагоддзя. Дякую вялікі, са святам. Будзеце з намі далей. Так. Дякую. Ну, можа быць, мы пройдзем наперад. Добра. Ага. Я некое стояние. Подожди, а чем в России уже на каком ты языке размовляешь? Ладно, шановный журналист, если это на каком языке ты можешь ругаться? Я думаю, ты знаешь, на каком. Мы на каком-то языке слышишь. Мы будем по-английски. English, sprechen English, да? Будем по-английски. Или дольше? Все. Это знак солидарности. Чему вы тут не разумеете? Не цікаво. Элементарный один вопрос, на который мне никто не дал ответа. Один. Які? Чому за незалежну Білорусь, а йдуть флаги Євросоюзу? Знак солидарности с кем? нормальными краинами. Меня никто не направил. Я сам пришел сюда ради удовлетворения своего интереса. Настолько дешево действуешь, настолько тупо, что ты даже русских... А знаете, почему может быть это примитивно? Потому что меня сюда никто не направлял. Так ты понимаешь, ты настолько тупо, я вот не знаю... Мне интересен один вопрос. Такой тупой вопрос, что люди не могут ответить. Тебя, по принципе, должны уже спецслужбы унести ногами вперед. Но у нас и спецслужб нет настоящих. Дякую вам за отказ. Никто не смог отказать на... Скажите, что это БС значит? А вы в интернете посмотрите. Интернет. Google.com. Белградский синдикат. Придите до дому, поглядите. Поглядим, дякую. Не захотел человек потлумачить, какую силу он представляет. А что он хотел? Я не знаю. Отправили люди в чорним. Його отправили? Сюди. Його накерували провокацію зробити. Люди в чорним зробили провокацію. Не поддалися? Конечно. Добре, зрозуміло. Ну, так, это просто розмова. Я не думаю, що тут уже нечто серйозний інцидент відбувся. Ну, люди виходять, які хочуть виказати незгоду, видать, з Днем волі, не ведають, ці з білоруськими стягами. Белград и чешский. Команда, что это один лозунг по-русски кажет: иди, кон ты ебе, можем мы без тебе. Это Ставить, как ваше имя? я что Борис. Чому ви приїхали сюди в Білорусь? Мама моя. Беларуси Мама живет. білоруська? Беларуси. І дали вам роботу тут? А я что приехал здоровый, мама. Здорово, плохо, я жил в Белграде. Так ви думаєте, от улаштуйтесь тут на роботу, я побачу, скільки вам будуть давати у годину. Ну, є ще один болгарський представник, але він має біло-червону-білу стежку, сушечку має для чоловіка. Я что да, не болгара, серби. Серб? Сербський. Сербский представник. Так вы за незалежную Беларусь? Яке что Беларусь должна быть Беларусь, но не яке что Евросоюз. Мы за незалежную Беларусь тут люди. Че, незалежно, но не Евросоюз. Беларусь это Беларусь. А ваша мама Беларусь? Ну, Беларусь есть незалежная. Так и что Беларусь незалежна.
А по-белорусски розумієте? Мама научила. Так, що... Розумієте, але не говорите. Розумію, я що білоруський стих, як і знаю. Уже ти шмат побачив потилиця у голенах, із спінов согнутих, скульоних, зневолених. То, що крики облитості, просьби прокльонних, фінал в очі мертві, глядять спрагльонно. І так ось однойчі мене тихим ранком з обоїми патрону поклали у кишень. Я теж усю довго бухутку бачив, призначену мені для траплення мішень. А той, хто триває мене, розлований, закутаний тільки в загад забивай, а я не білялька, воз дедів на диво, викидываю кулі разога так 5, як і що в білоруській один із тих. Один вірш, а чий це? Это мой друзі, як що виступала група білоруська червоним по білим. Як що стара група. Дякую, як ваше ім'я? Борис. Борис, дякую вам. Погутарили з білоруським сербом. Так виглядає білоруський серб Борис. Цікавий вірш прочитав. Ось, але ён підтримує незалежну Білорусь, але не хоче, щоб Білорусь долучалася до Європейського Союзу. Мені здається, що не всі з ним згодні, тому що тут на жесті доволі шмат білих стягов і європейських стягов. Люди підтримують якраз долучення Білорусі до Європейського Союзу. Ось. Ми протягуємо шесті, і я б хотів просто колегу свого Ігора Корнея поділитися некими ураженнями. Ігор, скільки тут людей зібралося? Ну, в принципе, прикидно, больше за 1000, натурально. Може, навіть і по 2000. Я думаю, що народу буде болеть, бо ми йдемо зараз по вулиці, по Центральному проспекту, і будемо заворочувати на Сурганова, і там не виключено, що і студенти ось Мистецької академії долучаться до цієї акції. Ну, але, щиро кажучи, криху здивило, бо посеред дня от зібралася достатково пристойна кількість людей. Були скептики, які казали, що у 3 години ніхто не зможе, принаймні, відпроситися з праці, ці кинуть свої студентські парти, але ось тішить те, що зібралася достатково велика кількість людей. Ігор, ти не перший раз на акціях, просто відзнач, чим нечим відрізняється як журналіст? Ну, есть ухил украинский, тут уже как бы и спрощаться бессанкционно. Есть ухил проевропейский, и вот хоть были такие, ну, это не скажу, что провокация, но такие критичные посылы такие на адрес того, что не треба нам еврозв'язки, треба акцентуватися тільки на білоруських проблемах, не треба Україна. Ну, але реалії такі, що від міжнародного контексту нікуди не подінешся, і в цьому сенсі тішить менавіта така широка географія. Тут, до речі, присутнічують стяги інших проблемних країн. Азербайджан, де зараз так само проблеми з свободою слова, з переслідом опонента улади. І, ну, то бок, гэта сведчыць на тое, што беларусы неабыякавыя, яны падтрымліваюць і салідарныя з народамі тых краінаў, дзе ёсць такія ж праблемы, як у Беларусі. Дякую, Ігор. Будем далей сачыць за шэсцем, будем ісці разам з людзьмі, гутарыць. Тым больш, што надвор'е нам дапамагае, вельмі цёплы дзень у Менску. Спрабаваў накрапаць дожджык, але на гэты момант спыніўся. Людзі зараз хочуць пачаць рух па вуліцы Сурганова, вялікая, как тут на рагу. Вузкая, тесная вот это ходник, и это заўсёды праблема прайсці па гэтую частку маршрута па Сурганова. Ну, если мы прошли, побачили новая форма. Это у вас новая форма? Новой форме. Менский ОМОН стоит в новой форме. Ведь мы такие аккуратные куртки, нашивки, шапки черные, строи. ОМОН ахоўвае нас от того, как люди вышли на проездную частку.
Вось. Так само шмат міліції, дзяржаўнай аўтаінспекцыі, вось, іншыя службы. А ви удільники? Тінь, так? Мені як наперед пробирати. Давай ми поговоримо з цією жінкою. Давай ему на Расскажешь? Ой. Он любит еще рассказывать. Ой, добрий день. Добрий день, як вас зовуть? Вероника. А дітей як? По-розному. Раз, два, три, чотири. У меня 5, зараз 5 так само, І здесь зараз- бегає. Я тільки 4 налічу. Ну, один 5 бегает, так. Великая. Ну, видать, ви всією сім'єю вийшли. Амаль что? Амаль що? Батьки нема? Так, еще одного хлопца. Ще одну. Ще Это не ще наш. одна. Ну, так ви лічите, що дітям варто тут бувати? Так. Им лепшее святочное уражение. Дітей? Так. Ну, давай. Старейшие кажут, что подросли, с детинства памятаем митинг, червоно-белые стяги и святочный настрой. Подобається їм. Можна я спитаю, як тебе зовуть? Хлеб. Глеб, тобі подобається? Так. А що тобі подобається? Тут все, ну, бело-червоно-белое, по-белорусски. И шмат разных речей. Все белорусское, ну, шмат людей. Я... А хто тобі так добре навчив білоруську говорити, мама? Мама, дед, ну, мама, дед. Мама і дід. Мама і дід. Який ти раз? Перший, другий, третій? На акції. А я их не лечил. Много? Ага. Ну, із такого ось з вазочка? Напевно. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ось. Так, а що це за така патріотична сім'я цікава? Чим ви займаєтеся? Розкажіть, хто ваш Ну, в принципе, мы всех историки. історики? Так. А де працюєте? Криминальное питание. Кримінальне питання, значить, без відказу. Відказу. Ну, дякую вам велике, вельми приємно було з вами погутарити. Доброго вам свята. Доброго вас так само, со святом. І всьому білоруському народу. Так, с Днем Незалежности. С Днем Воли. Дякую, дякую велике. А вы довольны? Молодец. Себя про наш фермер звали. Владимир Матусович. Добре. Пильнуй. Добрий день. Ну, може не треба. Чого? Треба. Свято сьогодні. Після? Ага. ви так питаєтеся, а на праці завжди ганяються такі. Я ведаю, можете не казати такої. Жанчина захвалювалася, що на праці будуть неприємності після такої. Я сподіваюся, не будуть. Сподіваюся, що і яких керівництво в школі ці зрозуміють, що не варто покарати за день, за уділ у Дні Незалежності, Дні волі для всіх. А людського докладно не покарають керівництво за уділ сьогоднішній. Так це теперішня соразмовця фермера. Я забыл ваше прозвище, пробачте. Матусевич. Матусевича. Ось, А чому я трошки перебив? А чому ви не покараєте? Самі себе не будете карати? Ви на себе працюєте? Сам себе не покараю, но... Чиновники, я ж теж залежу. Є кому вас покарати? Ну, не только покарать, могут так меня прижать или что-нибудь. Ну, за удел у шести? Не, я думаю, что такого не будет. Такого не будет. Скажите, это ваш свідомий, конечно... Да, запомните. Это ваш свідомий удел у шести, зрозуміло. Ви приїхали сюди, как нечто продемонстрировать. Что? Ну, я бы не сказал, хоть поудельничать, потому что с каждым годом нас становится меньше. Хотя большість молодых, якщо не Мазинський зауважив, да, старі відходять, бо з'являється більше молодих, но маловато, трошки маловато, хоч би своим уделом повеличить, да. И отдать повагу этой годовине вообще. Мы же скоро будем отзначать и 100 годов. Уже вельми скоро. Скажите, вот вы в вёсці, як там люди, скажем, цікавляться політикою, подіями в Білорусі? Ну, ведаете, я в такой вёсце живу, что
людей. У нас вёска вымерла. Ну, дома стоят, но приезжают. На зеленое святло. Тому що ось сурові мужчини в однолькових куртках чорного кольору. ОМОН вони пропільнують, відсочать. Ага. Добрий день. Ну, ось ми. Можемо ми з вами криху поговорити, так, господар організатор? Добрый день. Добрый. Это Миколай Козлов, один из организаторов и заявник этой акции. Да, да. Скажите, будь ласка, на гэтым, скажем, инцидентов, затримання, там, вы не ведаете? Пока нет. Все спокойно? Неизвестно, пока все спокойно и вполне себе дружелюбно. Которые писали у социальных сетках, что нібито есть люди в масках, и их могут затримливать. Были тут в масках, не в масках? Я не видел, но когда мы общались с ГУВД нашим, мы обратили на это внимание, что могут быть провокации, но и сами готовы как-то к таким вещам. Я имею в виду вот эти в социальных сетях «Русский мир» там и все остальное, там попытки сорвать наш праздник. Поэтому, в принципе, мы готовы как морально, так и... Но ничего такого не здарилось? Пока нет, слава богу. Добре, дякую. Пильнуйте далей, сочите. Дякую, до дачі. Да. Ну ось спадар Козлов сказав, що все спокійно було, але свідки кажуть, що ну, були такі дробні інциденти на рагу Якуба Колеса і Сурганова з інтерната студентського, нехто кидав у кальону яйки. Істотних пошкоджень не було, але нехто сапсував таке одіння. Ну нічого, це терпимо, я думаю, що це ми переживемо. На асфальт на это упало. Ну так, комусь не сподобалося, тому що люди вийшли національними стягами. Ось. Було ще кілька чоловік з некими там у кашулях неких дивних, які спробували довести, що не треба там такі стяги, що питання здавати, але так само істотним неким інцидентом це назвати нельга. О, покуль ми йшли до скрижування, стяг прибрали. Нехто таки залез. Управдом некий пильний знайшовся. Організатори казали, що на площі Бангалор буде короткий мітинг, ось, але канчаткового рішення в їх не було. На конт того, ці буде мітинг, ці ні. Вони хотіли провести концерт у цей день, але гурти оказалися зайнятими, не змогли під'їхати. І з апаратурою, як завжди, проблема, тому без концерту. Поход по вулицях Менська со стягами – це так само святочно і пригожо. Ну, хочу отзначить, что этих ОМОНовцев у черным довольно шмат, правда? Сколько тут этих ОМОНовцев у черным? Ой, много, я думаю. Я думаю, что очень много. Вот они идут такой колонной на всю длину, а я ехал на транспорте, очень много людей как бы прячутся. Я думаю, что очень много. Милиция сейчас вся городская на усиленном варианте несения службы. В чем тут небезпека? Трудно сказать. Мы же на зеленое светло ходим. Ну да, ну все, властью это воспринимается как вызов, как, я не знаю, как... Тренировка. Как тренировка, да. Хіба що так. Дякую велике. По всей видимости. Там ми погутарили з одним з організаторів, 6 заявників святкування на День волі Миколаєм Козловим. І він сам були міліціянт, подполковник. У свій час він викрив фальсифікації на окрузі, як він аховував один з участків в окрузі, де лідер Об'єднаної громадянської партії Анатолія Бєцька, і після цього його кар'єра фактично спинилася. Ось він зійшов з міліції, долучився до опозиції, до Об'єднаної громадянської партії. І ось зараз один з заявників, один з організаторів святкування Дня волі в Менську. Ось перемови проводять з горвиконкомом, з управою внутрішніх справ на конт забезпечення порядку на акції. Ну, як виглядає, поки що його все добре отрималось.
забеспячэння парадку менавіта. Так, мне коллеги подказывают, что мы уже подходим до площади Бангалор, і цікаво, як там буде. Коли буде мітинг, конечно, ми його покажемо у прямому ефірі, коли будуть ніякі інші виступи. Ось. Ну, ви будете з нами до самого кінця, до того, як люди розійдуться. Плюс у тим, що почалося 6 у 3 години, що світло, світлий час суток ми зможемо все добре показать. Так что для журналистов это плюс, для организаторов максима минус, что меньше людей. Але я б сказал, что никто из организаторов и не кривдился, что сегодня мало народу пришло. Все наоборот отзначали, что шмат молоді, что есть студенты, есть школьники, зусім маленькие детки, семьями с мамами пришли. Мы по ходу нашей трансляції розмовляли з жінкою, яка 4 дітей своїх привезла. Один з них навіть у вазочку. Ось. І діти такі свідомі, білоруськомовні. Так що цікавість до цього свята є. І, безумовно, вона і у сувязі з тими трагічними подіями, які відбуваються в Україні. Про це говорили многі люди, з якими вдалося поговорити під час теперішньої трансляции. Так, ми зараз паспрабуємо хіба опередить кришечку людей, каб побачить, як буде там відбуватися на самой площі, каб, ну, догнать паспрабуємо кальону, каб побачить, що там подрихтовала міліція, а звичайно там на площі таку спеціальну металічну огорожу подрихтовує міліція, металошукальники, каб пропустити загородку. Ці погодяться удільники демонстрації ісці за цю загородку, не ведаю. Магчыма, нехта пройдзе, але магчыма, хтось і адмовіцца. Гэта так звычайна, так і бывала на ранейшых акцыях. Так, як бы нам праскочыць па гэтай, то тут паркуюцца. Это редкий выпадок у целом. Это улады Менска відбувається 3 рази на год. 25 сакавіка на День волі, День обвящення незалежності Білоруської Народної Республіки. 26 красавіка у День... Кевич з двумя нейкімі ментамі. І вельмі цікава, калі ён стаіць, а праходзяць ціхары і ўсе з ім. Які мент Радукевич? Які старейший? Радукевич, маладзейшы, які зараз. Так ён был і міліцыянт, начальник. Не, так ён вот тут зараз стаіць. Ага, і што, для чого там робіць? Ну, адкуль ведаю. Ён стаіць з двумя нібыта сябрамі. Так вот зараз сочыць за ідуць мужики такія ціхары, падыходзяць паважліва з ім. І йдуть далей уздовж. Ну, больш нічого такого не відбувається. Не, ну але так, цікаво, як вітаюцца... Деталь. Цікаво, як вітаюцца супрацоўнікі МУС з... Лідером політичної партії. Не з лідером апозиційної політичної партії. Ну, такую цікаву деталь розповів один з удзельників. 6 лідерів, ці лідер... ліберальної демократичної партії Гайдукевич, не пам'ятаю, Сергій то старейший, а молодший вже не пам'ятаю, як його зовуть, але він відомий тим, що він був начальником районного відділу міліції в Менску. Ось. І потім покинув державну службу і пішов працювати у партію, але, бачите, знайомства великі його застаються. У міліції всі тихари, як кажуть, його ведають і вітаються з ним. Ну, правда, я не можу зрозуміти, що він тут робить. От, ніколи нібито ліберально-демократична партія не удзельнічала у 6 на День волі і ніколи не була особливо за білоруську незалежність і державність. Ось, тому
На жаль, ми не змогли взяти інтерв'ю, але ладно. Прийде на площу Бангалор, спитаємо обов'язково. Ну вось, а што гэта за чалавек, Юра? А вас як завуць вы? Мяне зовут Воля, а гэта чалавек Юрась, ён мой сябра, яму не далі сёння адгул, вось. І ён такім чынам вырашыў прыйсці сюды. Это яго куртка і штаны? Не, гэта мае. А вы студэнтка? Так. Дзе вучыцеся? А вам не будзе праблемы? Ну, у мяне заняткі скончыўся 12:50, таму вам я могу себе пашэнціла? дазволіць. А што вы Юры перададзіце? Ну, сапраўднаму, не тому вы нясеце. Ну, сапраўднаму Юры я передам прывітанне, мы бачымся з ім раз на год у гэты дзень, гэтым годам не ўбачымся, таму вось так неяк. Скажите, а вот студэнты ў менскіх ВНУ, яны не цікавяцца такімі рэчамі? Як вот вы лічыце? Больше. Я спадзяюся, конечно, што цікавяцца, але баяцца. Рэальна баяцца, так. Што, могуць выгнаць з навучання ці што? Выгнаць, напэўна, не, але, можа быць, будуць нейкія праблемы, калі, напрыклад, яны адпрошваюцца з заняткаў, пра гэта там выкладчык не ведае, там ці дэканат пра гэта не ведае, вось, а потым сплывае, што ён быў не там, дзе трэба, вось тады могуць быць праблемы. Ну, так, А калі афіцыйна, то, мабыць, не. Не. Насамрэч сур'ёзных праблем не будзе. Не? Ці будзе? Просто посвараць. Ну так. Вам же нічога не будзе. Нічога не вот зараз будзе. покажа вас тэлебачанне, што вы тут прайшлі, ну, такім здымкі пакажуце, і што вам рэктар ці прарэктар. Мне спадзяюся, што рэктар мне нічога не скажа, тому што я тут у той час не навучальны, так бы мовіць, час. Гэта па-першае, па-другое, я не раблю нічога такога. За што б мяне можна было... Абсолютно згоден з вами. Я віншую вас і... Дякую, я вас так само віншую са святам. Шэсце наше працягваецца. Людзі бяруць удзел. Студэнты, як мы пачулі, таксама не баяцца нейкіх складанасцяў пасля таго, як яны наведаюць мірную і дазволеную акцыю. Свята, якое яшчэ не стала дзяржаўным, але людзі, партыі і рухі заклікаюць, каб гэта свята зрабіць дзяржаўным, каб гэта быў выходны дзень, святочны, вясновы. Калі фактычна была адроджаная дзяржаўнасць Беларусі ў 18 годзе. Сёння з такой ініцыятывай у прыватнасці выступіла кампанія «Гавры праўду». Актывісты гэтай арганізацыі пайшлі да дэпутатаў, не да ўсіх, у палату іх, відаць, не пусцілі, але яны прыдумалі ход, пайшлі да дому, дзе жывуць дэпутаты, на вуліцы Лодачнай у Менскую, і перадалі ім віншаванні, кніжкі і пажаданні, каб яны разгледзелі пытанне аб прызнанні 25 сакавіка днём незалежнасці Беларусі. Цяжка сказаць, наколькі адрэагуюць гэтыя дэпутаты, але яны такую інфармацыю атрымалі. Мы, як бачым, сярод плакатаў на нашым сённяшнім шэсце «Расія – гэта вайна». Удзельнікі акцыі нагадваюць Менчукам, у тым ліку і ОМОНу, што ў суседняй краіне адбываецца узброены канфлікт, што прарасійскія сепаратысты вот люди выказваюць сваё меркаванне наконт Владимира Путина, ніхто ім рот не затыкае. Хаця, магчыма, і фіксуюць. Вось. Скажем так, насамрэч вельмі шмат, я здзіўлены, як шмат міліцыі сёння, шмат ОМОНу, да і от якраз супрацоўнік ДАІ памагае жанчыне. Глядзіце, бел-чырвона-белі, як яны і лунаюць у паветры. Просто радасна, просто радасна на душы. І шмат моладзі, я вельмі радасна, задаволена. Старых, конечно, мало на гэты раз. Чаму яны не выходзяць? Мы ўжо яны пастарэлі, і хворых, і шмат хворых, і паўміралі шмат. Но вы вырашылі пайсці. Але я, да, хоць старая, але я не... Ну, уже не такі старыя, вы ходзіце, рухаецеся? Хожу, конечно. А як волі ваша сям'я? Семья, кто-то на работе, кого-то нема. Не все подтримливают свято это.
Не потому, что яны не верят в это свято, яны ведают про это свято, але не ходят. Як вас зовуть? Татьяна. Тетяна, дякую вам велике, за святом. Калі ласка, і вас, дякую вам. Так, не будем порушать правила дорожного руху, бо интервью на сярэдзіне скрыжавання это небяспечна, но тым не менш дагаварыць з жанчынай, якая сама праявіла ініцыятыву, трэба. І вось яна адзначыла, што вельмі шмат моладзі. Згодзін з ёй, моладзі шмат. Шмат маладых, сімпатычных, прыгожых людзей. Вось. Якія не баяцца. Вялікая калёна прыйшла ўжо фактычна ў парк на плошчы Бангалор. Вот. Але мы побачым, ці пойдуць да месца мітынгу. Мітынг дазволены да 6 гадзін, так што я думаю, што ёсць час сустракацца, размаўляць для людзей. Ну і мы таксама выкарыстаем эту магчымасць, каб пагаварыць. Ведь не магу прайсці міма прыгожай дзяўчыны у кветках на галаве і са чырвона-белым сцягам на плячах. Добрый день. Добрый день. Это я до вас подошел. Можно с вами поговорить? Познакомиться. Меня зовут Валерий Калиновский, мы Радио Свобода ведем прямую трансляцию з сённяшняга шэсця. Скажите, як вас зовут, кто вы и чему вы пришли и так прыгожа апрануліся? Меня зовут Диана, пришла я сюда и прыгожа апранулася, потому что свято. Вот. Чаму б не? День воли. День воли, гэта, ну, як говорю, гэта, ну, не ведаю, быццам бы вот толькі ў гэты дзень беларусы пакуль што могуць уздыхнуць свабодна. Хаця хочацца спадзявацца, што ўжо хуткасці не адзін такі дзень у нас. 365. Так. Хаця б. Дзейся, калі там уже здарыцца, бо спадзеў толькі на маладых. Ну, магчыма, но вот вы бачыце, сёння я усцешана, хоць людзей, канешне, не шмат, але малайцы все тыя, хто прыйшоў сёння ў дзень у 3 гадзіны на тое, што ў многіх праца, іншыя нейкія абставіны, людзей даволі шмат пры такіх абставінах. А вашыя сябры, вашыя знаёмыя? Да, і сябры, знаёмыя, і мама моя тут, вот, шмат знаёмых. Ну, а в целом ты симпатична, скажем так. Нема каких провокаций, нема. Ну, что не, дякую Богу. Ну, вот адзінае, што быццам бы за кімсьці пагналіся, не ведаю, дагналі ці не. Гэта у Ганны Шапуцкі трэба спытаць, яна бачыла. Вот, а так? Далёка адвялі загародку для удзельнікаў шэсця. Каб яны туды прыйшлі і там правялі мітынг, але глядзім, што большасць пакуль што не хоча туды ісці. За загародку спынілася літаральна у 100 кроках. Ад гэтай загародкі спяваюць песні і скачуць. А тое, што яны скачуць, ну, магу сказаць... Ледь догнала, да. Я тут хоть все было, сколько тут никто не припекал. Не, ну правда. Так, уже в эфире. В яким месте? Это в Минске? В Минске? Так. Говори, терминовый телефон, говори. 6:15. 28. 37. Стоите кабанки. Зараз позвоним. Я ее нес на руках. Их не выкатить за прилив. Стоите кабанки. Шановне господарство, у нас былі пэўныя тэхнічныя праблемы з перабою з трансляцыяй. Я і зараз не зусім упэўнены до конца, ці ёсць гэтая... О, дзякуй вялікі. Ці ёсць гэтая трансляцыя, але спадзяюся, што так. І тут людзі нават павіншавалі Радыё Свабода са святам. Дзякуем ім вялікім. Вось, фактычна завяршаецца акцыя на Дзень волі тут. У цэнтры Менску людзі прыйшлі на площу, у парк на площади Бангалор и не захотели идти за загородку, где металличные, скажем, такие плоты и металлошукальники, где как бы влады дозволили митинг, лидеры оппозиции вырашили, что не будут брать удел у тем сценары, які пропонували влады, и там за загородкой митингу проводить не будут. Вот тут, не доходячи до места митингу, люди поспевали петь, поскакали. А вось
хто не скаче, той москаль кричали. Ось. Ну так, жваво і весело. Вот. І починають покриху розіходитися, але, як бачимо, більшість ще стоїть, гутарить, розмовляють. Ось. У цілому акція проходила спокійно. Каля години люди зустрічалися і розмовляли на пляцоўцы каля кінотэатра «Кастрычнік», потым прайшлі па праспекту Незалежнасці традыцыйна і па вуліцы Сурганова. Адметна была акцыя тым, што было вельмі шмат міліцыі, ОМОНу у новай форме. І паказвае радыё «Свабода». Каліноўскі. Наша камера, усталяваная на пляцоўцы кінотэатра «Кастрычнік» у Менску. Это месца збору традыцыйнай акцыі на Дзень волі, традыцыйнай апазіцыйнай акцыі на Дзень волі. Мы бачым, што на гэтую хвіліну за 7 хвілін пасля пачатку збору ўжо сабралася некалькі соцень чалавек, шмат бела-чырвона-белых сцягоў, украінскіх сцягоў, шмат лозунгаў і транспарантаў. Людзі ўжо выгукваюць «Жыве Беларусь», спяваюць песню «Пагоню». Вось, надвор'е добрае, цёпла, хоць крыхучку пахмурна. Вось, шмат знаёмых твараў я тут бачу на пляцоўцы каля кінотэатру «Кастрычнік», палітыкі, моладзевыя актывісты, але вельмі шмат моладзі, я б сказаў. Нягледзячы на тое, што былі некаторых пабояў, гадзіне будзе малая яўка, выглядае, што не толькі тут пенсіянеры, але шмат моладзі, студэнтаў, ну і актывістаў дэманстраваць сваё стаўленне да нацыянальнага беларускага свята, а таксама прадэманстраваць салідарнасць з Украінай, бо гэта адна з тэмаў заяўленай акцыі. Але пазней хочам пагаварыць з удзельнікамі, з арганізатарамі гэтай сённяшняга свята, вось, у прыватнасці з Алексеем Янукевічам, але перш за ўсё я хацеў паклікаць да мяне вельмі пагоня. Я пакуль што толькі прыйшоў і не ведаю, як тут будзе гэта все далей, але тое, што збіраецца тут шмат людзей, гэта ўжо мяне радуе. Вось, сапраўды, мы заснавалі наша іркутскае таварыства беларускіх в 1996 годзе і у хуткасці заснавалі маладзёвы клуб «Крывічы». І адной з нашых галоўных было мэтаў гэта вывучэнне гістарычнай спадчыны нашага беларускага народа. І таму такая падзея, як абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, для нас гэта вельмі значная падзея. І мы заўжды ў Іркутску ладзілі вечарыны гістарычныя, прысвечаныя гэтай даце. Вось. І таму я, безумоўна, калі упершыню так атрымалася, што я за доўгі час прыехаў у Беларусь, якраз у гэты час. Ну і таму, безумоўна, я вырашыў, што мне абавязкова трэба прыйсці на гэтае мерапрыемства, на это свята. Віншуем вас са святам. Дякую. Скажите, як там жывуць расійскія беларусы ў Сібіры, як яны зараз адчуваюць, ну, ва ўмовах пэўнай, я б сказаў, такой нацыянальнай нецярпімасці адносна украінцаў этой вайны, як распачалася? Ці няма, скажем, агрэсіўнага стаўлення да іншых іншародцаў? Ведаеце, трохі з'явілася. Вось, сапраўды, гэта, безумоўна, не асноўная маса, але ёсць такія радыкальныя нацыяналістычныя аб'яднання, якія пачынаюць ужо ставіцца да ўсяго такого праяўлення нацыянальнага патрыятызму ў беларус альбо тым больш украінцаў варожа, так даволі варожа. І нават мне ўжо здарэнняў, калі мы размаўляючы паміж сабой на беларускай мове, мы вызывалі такі нейкія негатыўныя рэакцыі ад жыхароў маладзёвых такіх вось горада Іркутску. Але ўсё ж такі в асноўным нас уже все шмат ведаюць, што мы культурная дыяспара, што мы праводзім такія годныя святы. І, в прынцыпе, большасць жыхароў Іркутска ставіцца станоўча да нас. Ну, а як вось беларусы Іркутска ставяцца да украінцаў, ці ёсць праявы салідарнасці тут, на гэтай пляцоўцы? Вы ведаеце, што вось адну з актывістак у Сібіры украінскіх зялёнкай аблілі недавно? Я про гэта не чуў нічога, на жаль, але насамрэч у нас ёсць таксама ў Іркутску і украінскі цэнтр. Правда, яны зараз трошки зацішыліся, амаль што не праводзяць ніякай працы. Ось, але мы падтрымліваем з імі добрыя стасункі, і калі было свята горада ў 2014 годзе, у пачатку чэрвеня, то са мной раіліся нават украінцы, ці трэба ім ісці з жоўта-блакітным сцягам у дзень горада па вуліцах, прыняць удзел у шэсці. Я ім раю, што трэба прыняць удзел абавязкова, калі што мы падтрымаем. Яны таксама, правда, сабралі мала людзей, але ўсё роўна яны знайшлі ў сябе моц, каб прайсціся ў агульнай калодзе сярод іншых нацыянальна-культурных аб'яднанняў. Ну і вашыя пажаданні, вашае віншаванне да іншых беларусаў, да беларусаў, якія жывуць на сваёй бацькаўшчыне, ад беларусаў дыяспары? Ведаеце, для мяне здаецца, мы там у Іркутску жывем, для нас самае галоўнае гэта вывучаць нашу гістарычную спадчыну і вывучаць і размаўляць на
роднай беларускай мове, тому што гэта гэта наша адметнасць, гэта самае галоўнае. Таму я, дарэчы, таксама збіраюся тут, замаўляў нават плакат, што беларуская мова адзіная дзяржаўная мова. І вось мне хацелася б сказаць усім беларусам, якія жывуць у Беларусі, вывучаць нашу родную беларускую мову і як мага больш паказваць нашу адметнасць, бо ў нас вельмі вялікая цудоўная гістарычная спадчына, і яе трэба ведаць, яе трэба даводзіць. Вось мы там у Іркутску гэта робім, нас ведаюць, мы праводзім розныя мерапрыемствы і святы і гэтак далей. Я думаю, што і тут у Беларусі гэта таксама можа быць адным з такіх нацыянальных каштоўнасцей, якіх трэба падтрымліваць і развіваць. Дякую вялікі. Олег Рудакоў быў з намі у жывым эфіры Радыё Свабода. А зараз у нас ёсць магчымасць паглядзець на гэты плакат, які хоча і будзе трымаць цягам гэтага шэсця Олег Рудакоў. Вось. Так, сімпатычны плакат. І мы бачым Лёніка Геніка Лойку, які напісаў гэты плакат і які будзе, які ёсць такім вялікім змагаром за беларускую мову, за тое, каб яна была ў школьніцтве, каб яна была развівалася ў школьніцтве. Ён праводзіў гэты пікеты з аналагічным плакатам каля школы, дзе вучацца яго дзеці, і быў за гэта затрыманы і быў пакараны судом. На одну хвіліну сёння, ну, са святам, па-першае, і скажыце, што кансерваць, апрача таго, што трэба берагчы беларускую мову? Самая галоўная беларуская мова, я на гэтым толькі засяроджваюся. Гэта мы падрыхтавалі для сябра з Сібіры. Вось. Самае галоўнае нам, я лічу, гэта... Свята 25 сакавіка, не дзень незалежнасці, дзень волі. Так, гэта і ёсць. Вот. Мы кожны дзень не можам насіць сцяг, там, вот такія лёзунгі, а беларускую мову можам насіць. Так што гэта вот самы такі шчыры атрыбут беларушчыны, вот беларуская мова. Дякую вам, вялікі Генік, яшчэ мы пабачымся, яшчэ будзем магчымасць падчас трансляцыі. Вось. А зараз я хацеў бы падысці да старшыні Беларускага народнага фронту Алексея Янукевіча. Ён заяўнік сённяшняй акцыі. Ну, скажыце, калі ласка, Алексей, па-першае, са святам вас вітаю. Дзякуй, узаемна. Скажыце, вашыя перамовы з уладамі скончыліся тым, што быў перанесены час на 15 гадзін замест 18. Акцыя крыху зрушылася па часе. Не чакаеце вы, што гэта горш будзе? Натуральна, гэта не вельмі зручна, але мы бачым, што людзі сабраліся. Ужо бачна, што людзі ёсць, і гэта самае галоўнае. То бок акцыя атрымалася. Ужо зараз можна сказаць, што людзі прыйшлі. І гэта самае галоўнае, і дзякуй Богу. Хаця, натуральна, калі б час не быў сунуты, мы перакананыя, тут яшчэ было больш людзей. Ведаеце, вот у Менску все-таки улады дазволілі, то людзі прыйшлі, але па рэгіёнах фактычна нідзе забаранілі. Як гэта можна патлумачыць, як вы сабе тлумачыце? Людзі імкнуцца працягваць, улады, выбачаюся, імкнуцца трымаць людзей і грамадства пад кантролем. І ў Менску, у тым ліку і дзеля міжнароднай супольнасці, важна ім паказаць, што вот, ну, бачыце, мы тут дазваляем нешта, і можа быць такі сігнал ускосны Пуціну накіраваць, што вот паглядзіце, ёсць тут у нас нацыяналісты і больш горшыя за Лукашэнку. Але пры гэтым улады абсалютна не збіраюцца выпускаць з-пад кантролю всю сітуацыю ў краіне, і гэта вельмі яснае пасланне. І перанос часу святкавання на менш зручны ў Менску і забарона ў рэгіёнах. Скажите, якія асноўныя мэты? Вось я бачу тут, апрача беларускіх нацыянальных сцягаў і украінскія сцягі еўразвязу, плакаты. Это не толькі акцыя да Дня незалежнасці, але яшчэ і акцыя салідарнасці? Безумоўна, безумоўна. Гэта акцыя абароны беларускай незалежнасці і акцыя салідарнасці з Украінай. Таму што у беларускай і украінскай незалежнасці вораг адзін, гэта крамлёўскі імперыялізм. Сёння украінцы плоцяць вельмі вялікую цану за тое, што яны змагаюцца, абараняючы сваю незалежнасць, сваё права самім вызначаць свой лёс. І, натуральна, салідарнасць у гэтым пытанні з народам Украіны сёння прысутнічае, гэта ёсць адной з асноўных тэмаў акцыі. Няма нікога гасцей з Украіны ці з іншых дзяржаў? Мы былі
акцыі з украінцамі, яны сёння ў Кіеве, некаторыя ладзяць акцыю салідарнасці і падтрымкі беларусам, аднак у іх хапае сваіх справаў, і гэта цалкам зразумела, то бок мы ні ў якім разе не крыўдзімся. Яны вырашылі, што яны вось праявяць салідарнасць праз тое, што ў Кіеве сёння адбудзецца акцыя. Ну і так коротко, значит, ад 16 выходзім 6. Так, 6 рушыць о 16 гадзіне па вуліцы Сурганова у бок плошчы дружбы народаў. Ну, што тычыцца мітынгу, мы будзем абмяркоўваць, магчыма, у нейкім скарочаным фармаце пройдзе мітынг сёння, таму што, ну, як вы ведаеце, у гуртоў, якія пленавалі выступаць, троху памянялася сітуацыя, яны на сённяшні момант не будуць мець магчымасці выступіць, ну і ў адпаведнасці з гэтым мы будзем карэктаваць пляны па мітынгу. Магчыма, будзе вельмі кароткі мітынг. Так фактычна ніякіх нечаканасцей, нейкіх, чаго вы планавалі ад пачатку, нейкага там аздаблення больш святочнага не атрымаецца, все будзе вельмі традыцыйна. Ну, я не лічу, што традыцыйна гэта кепска. Наадварот, з'яўляемся прыхільнікамі традыцыі, у тым ліку якраз 25 сакавіка гэта традыцыя беларускай дзяржаўнасці, і традыцыйна мы яе адзначаем. Дзякую вам вялікі, са святам яшчэ раз. Са святам. Ну а мы працягнем нашыя гутаркі, працягнем знаёміцца з людзьмі ці сустракацца з людзьмі, якія, давайте мы паглядзім, якія ёсць транспаранты, сцягі. Заўважана, што людзі у вышыванках многія апрануты, многія трымаюць балёнікі з пагон, маленькія бела-чырвоныя сцяжкі. Ну і можам зараз пабачыць вялікую колькасць транспарантаў. Што за бульба без укропа? Гэта, значыцца, такі як бы транспарант украінцаў і беларусаў. Годзем леціў па няверці, гей да сонца, гей да зор. Янка купала Беларусь, Европу, мы европейцы. Ну, як бачым, арганізатары папрасілі удзельнікаў не прыносіць на акцыю не летась кшталту смерць крамлёўскім акупантам. Вот. Такіх і няма, скажем, больш пазітыўныя. Крым Украіне, шчасце у Крым краіне. Яшчэ адзін такі транспарант, які таксама падтрымлівае украінскую тэматыку. На гэтым мітынгу транспарант «Што за бульба без укропа» і у прыгожай вышыванцы, і пагутарыць з ім, калі ён не супраць будзе. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, со святом вас. Як вас зовут? Меня зовут Валерий Калиновский, мы Радио Свобода ведем трансляцию. Леонид Кулаков, Европейская Беларусь. Компания Европейская Беларусь. Слуцкая. Слуцкая? Так само. Вы пришли, апрача того, что выказать Скажите, а ваши, вот вы в Слуцком районе? Я с Минска. С Минска, да? А ваши соседи, знакомые, кола людей, як яны? Шмат поддерживает Россию. Меня называют бандерасом, фашистом. Чему? Белорусы, раптом, инша... Работает. Не они пришли на землю России, а Россия пришла на... Ці може погрожать Беларуси подобное, что творится на Донбассе? Думаю, да. Думаю, да, потому что сейчас идет усиленная пропаганда российская супроть Беларуси. Именно им не сподобается наши кашкашкули, вышиванки. Идет усиленная борьба за мозги белорусов, как бы они перешли на российский бок. Дякую вам вялікі за святам. Ну, у нас яшчэ ёсць магчымасць паглядзець. Можа, новы з'явіліся якія дадатковыя плакаты. 6 пачнецца хвілін. Таму мы працягнем з кім-небудзь яшчэ размаўляць з рознымі цікавымі людзьмі, якія прыйшлі сюды. Ось. Лукомске, Кашталанов стоят вельмі цікавыя людзі. Ага. Ну, вот мне кажуть, што ёсць такія Лукомскі і Кашталанаў. Дзе яны, дарэчы? Прадстаўнікі палка спецназу Менскага
Уже не полк спецназа, уже ОМОН. А полк ОМОНу, да. Ну, ёсць, конечно. Я гэта адразу мусіў бы сказаць, што тут ёсць міліцыя, ёсць сапёры унутраных войск, ёсць мінёры, ёсць хуткая дапамога, так сказаць, улады падрыхтаваліся да таго, каб сустрэць апазіцыю належным чынам. Я тут бачу нават кіраўніка палка ОМОНу, Менскага ОМОНу, які затрымліваў мяне 9 траўня, калі пачынаўся чэмпіянат свету у Беларусі. Вось, так што увагай не абдзеленая гэтая акцыя міліцэйская. Ну, гэта традыцыйна, гэта якраз сумнявацца ў гэтым і не даводзілася. Я зараз хочу попросіць на інтэрв'ю маладога чалавека, які прыйшоў на гэтую акцію у чырвона-белым шаліку і жоўта-блакітным сцягам. Як вас зовут? Егор. Егор, скажите, вы студент, школьник? Нет, я работаю. Вы працуете? А кем? Где? Плиточником в частной организации. Ну, скажите, вот вы пришли для чего? И кто вас покликал? Откуда вы доведались? Доведался с интернета, с групп белорусских. Но решил поддержать как нас, так и братьев-украинцев. А где вы взяли стяг украинский? У меня друг с Харькова. К нему ездил праздновать Новый год. Там и купил. Вот в Харькове что вы бачили? Какая там атмосфера? Вас что-нибудь удивило? Очень классный народ. Очень удивило то, что нет милиции на каких-то праздниках. Нигде никого. Все культурно, все красиво. Нема там фашистов? Нет, и бандеровцев тоже. Скажите, ну вы ведаете, что такое 25 сакавіка, что это за день, что отбылось? Да, Белорусская Народная Республика. И что там она приняла? Вот это не помню точно. Она обвестила свою незалежность. Незалежность, ну, день створения, так сказать. Да. Долго она иснувала? Не очень. Скажите, с каким годе вы школу закончили? В 10-м, по-моему. Что-нибудь вам говорили у школе про Белорусскую Народную Республику? Маловато. Амаль ничего? Ничего. Ничего. А про что больше говорили? Ну, больше писателей, так, более-менее там и то. Ну, так, как сказать, по вершкам. А як вашим асяродку моладзь цікавіцца палітыкай, тым, што адбываецца в Беларуси, Украине, в России? 50 на 50, в основном все совсем пофиг всем. И некоторые, к сожалению, за Россию большинство. Большинство? А як вы с ними контактуете, не сваритесь? Не разговариваем на эту тему. С теми, кто смотрит телевизор много, не о чем говорить, не считаю. Так. Дякую вам велике. Дякую. Са святом. Вось прадстаўнікі старэйшага пакалення і вось маладзейшыя кажуць, што, канешне, беларусы ў вялікай ступені знаходзяцца пад уплывам расійскіх тэлеканалаў. Ну, шчыра кажучы, я стараюся сам пазбягаць глядзець гэтыя тэлеканалы. Яны напружваюць. Ёсць і іншыя альтэрнатыўныя сродкі масавай інфармацыі, у тым ліку і тэлевізійная, і ў тым ліку Радыё Свабода. Сайт Радыё Свабода, що я заклікаю вас глядзець нашу, в першую чаргу, наш сайт і наші тэлетрансляцыі, якія час ад часу бываюць на сайце Радыё Свабода. На тым баку мы чуем, людзі запяялі песню. Это, здаецца, Ляпіс Трубецкой. Одна з песень, популярных песень гурту Ляпіс Трубецкі. Моладзь любіць сапраўды гэтыя песні. І это ўжо не першы раз, калі на такіх акцыях, апрача пагоні, мы выйдзем шчыльнымі радамі і гучаць песні сучасных гуртоў, тым ліку Ляпіса Трубецкога. Бились быки, скачут по краине, топчут рушники, копытами в глине скачут по дворам, обженяют шаты, кто не поховался, будет виноваты, летые быки.
мають свою правду, їм не треба сонця. Землі їм багато, їм весни не треба, їм зими поболі, каб ти хлопець спав, напершив не Мы можем заўважыць, што песні вельмі арганізаваная група спявае моладзі. Яны раздалі. Сонечка мне падарыў Павел Белавуз, дырэктар арт-сядзібы Менскай. Якія вашыя сакрэты, што яшчэ цікавага? Вашая суполка, это ваши актывісты, сябры? А это просто люди подхапілі адмыслова, вось падрыхтавалі такі спеўнік з 5 песень. Тут і грай таго ж Міхалка, і пагоня Богдановича, і наш цягнік Кляева, 5 песень. І прапануем людзям вось разам сёння спяваць, і раздалі ўсім, хто гэтыя спеўнікі. Ну вось першая спроба, здаецца, атрымалася. Плюс давалі такую паштовачку, няхай жыве сайту Інтэкспрэс. І ён вось дазволіў нам растыражаваць гэты скан. І мы таксама вось такія зрабілі паштовачкі, усім іх дорым, так бы мовіць, ну, каб пацвердзіць, што это все ж таки звязана з Беларускай Народнай Рэспублікай, з гісторыяй. Таму вось гэта адна з нашых ініцыятыў. Плюс мы яшчэ прынеслі стужкі, ўжо ўсе іх разабралі, якія ў нас былі. Таму вось такія. Ну і файна, што іх людзі падтрымліваюць. Ведаеце, даволі шмат